Як заўсёды кожнаму гледачу прывітанне. Ідзем далей просто па сюжэце. Тут нічога асабліва і няма таго, што можна мажліва зрабіць. Таму просто ідзем па сюжэце. Я прыйшоў сюды, каб засейвіцца. Так. Не сюды. Так, пролетели у... Я уже не памятаю, як я обозвал гэты район. Дакладна глыбока, неяк так. Але патрэбна пафарміць яшчэ 5к. Так, стоп, я не пафармлю 5к, бо яны цяпер... Яны цяпер... свае. А сваіх браткоў нельга кранаць. І таксама тут нічога не з'явілася пасля адкрыцця пакбауну. Што будзе, калі так зрабіць? Ну, відавочна... Ось, калі тут Хіра будзе. Мабыць, калі тут будзе Кел. Окей, гэта просто зрабіць скриншотик. Так, кудысь ты вядзеш? Правяў ён туды, куды патрэбна. Але без... я магу прадаць неяк нешта. Але просто не буду. Будзем па доўгаму шляху. Все равно патрэбна забіць тут некалькі ворагаў. Цяпер я б'ю па 2 удары. Да. Окей. Я нешта атрымаў. Мабыць, калі так. Ім усё роўна. Нейкія скілы, мабыць, патрэбны выкарыстоўваць. У них это не броня, не ахуо. Тады это что? Я просто б'ем. Я не вельмі разумею, як можна іх забіць інакш.
300 урону. Ну докладно гэта Амуры не уб'е за один удар. Закон посылки. Але будзе вельмі больно. Прям вельмі. Ноль урону. Мабуть, пробіць яго чистым уроном. У меня няма чистого урону. Тады, мабуть, зрабіць яго неяк злым. Но все равно забье меня одним ударом. Спробуем просто бить его далей. Я даже не атрымаў ваншоту. Які просто патрэбна было яго перавесці ў другую эмоцыю. Не шмат у меня засталося хп. Так, сверху я упэўнены, штосьці ёсць. Няма тут нічога, тут ёсць просто яшчэ адзін жарт. Хочешь послухать жарт об конструкциях? Я яшчэ працую над імі. Дякую. Мне не потрібно биться с этим трусиком. Не хочу. Тут так само далее пишите. Алика, прости, далее нужно... Ой, я не знайшов. Так, с ними драться я не буду. Я потому что там есть... Яшчэ праца для Аморы. Мабыць, не ёсць што. Але чаму б не? Як я не заўважыў гэтую кавун. Чаму я такі сляпы? Я паспрабую забіць гэтага ворага, а потом збегчы. Ой, быццам гэтага не стоило рабіць. Як я разумею, гэтыя ворагі з этой локі заўсёды бафаюцца з працягам часу. Патрэбна іх забіваць як мажліва хутчэй. Ці нешта такое. Яшчэ мог пабіць гэтага чаліка
Вось гэтым ударом яшчэ я мог пабіць. Вось так. І вось так. Неблага. Это ваншот? Это ваншот. Я просто добиваем этого никчемного ворога. Никчемную акуленка. О, я ж нешта атрымаў. Бескаштоўна. Так, ты кто такие? Ты стёс тому, что ты не хочешь платить за проезд. Ты третья группа, якую я бачыў у гэты тыдзень. Ісці па гэтаму шляху можа быць і незручна, але інакш ты не захаваеш свае салодкія кламсы. Ты зрабіў верны выбор. Некий лабиринт. Ну уже. Сколько у меня кламсов? 7К. Так, тут можливо поглядзець на заднік. Яшчэ базіл, як я разумею, стаіць поза мной. Ці вітае ў облаках. Нешта такое. Хотя, мабуть, гэта зоркі. У меня ўжо бачыцца везде базіл. Не, это просто две зоркі у зямлі. Нічога дзіўнага. Што будзе, калі я пагляджу ў люстэрцу? Нема праходу, нема. Так. Тюнакен. Я паўна рыбы. Или повен. Як гэта вырубіць? Як? Так, у аквариуме плаває кості. Кості поїв. Кто ты такие? Фишбой. Ловить и поднимать рыбу — мое хобби. На працягу часу. І гэта сапраўды нагароджваецца. Працягу часу. Так, камин. Огонь мокрый. Няма тут у тебя батарейки. Выглядает так, як быццам ты павінен маць батарейку. Есці тут. Але чамусьці няма тут батарейки. Да. Ах ты такі. Так, Дайвинмен. Я ожидал побачить некалькі океанских форм жыцця, а я не ожидал побачить гэтага. Было б забавно, калі б яго з'еў нейкі кракен.
Але ён просто гаворыць гэта і нічога новага. Так, это просто акулка. Акулку мы уже забили. Як зразумела, не патрэбна ўбіваць больш акулак. Яна і так умираюць. А вот гэту можна забіць акулку. Потому что гэта нейкі... Я не могу читать на арабском. Прабачце. Пакуль што я яшчэ не стаў сапраўдным і беларусам, каб такое чытаць. Так, реверс Mermaid его звали. Я уже як быццам не мае значэння, як яго там звали. Что мае значэнне, так это... Что я хотел зрабіць? Я уже не памятаю. Так, тема отсюда. О, динамит яшчэ один. Я уже думал, что его нельга яшчэ атрымаць. Але теперь у меня есть два. Мабуть, я неяк могу потом его заюзать на великий файт. Так, Гойль the Crab. Не гляди на меня, я ховаюсь. Просто идем далей. Ничего дивного не будзе, не зрабілась. А? У одной из них нечто будзе. Тут есть это ракушки. Як они там зовутся, моллюски. И все одно и то же. Ой, я отрывал золотые часики. Но может яны мне потребныя не сильно. Я не вельмі упэўнены. Але чаму бы не? Потым Навальны зробіць... потым Навальны... Нет, Навальны не зробіць. Это было бутерброд упавший. Единожды. Не может быть съедены, коли ты не... Коли ты не любитель России. Ой, этот лабиринт меня оставляет. Калі ўжо будзе шмат дыалогаў, просто сядзець і пераводзіць, перакладаць. О, Sweetheart. За зонай дасягнення. Окей, никакого диалогу не произошло. Не отрымалось. Кто такие еще? А, где? О, шит. Босс, погляди. Я не спал. Я просто... А, ты просто... Вы просто...
нейкае смецце дзяцей. Тады я просто открыю вам ворота і попрошу за усяго 3000 кламсаў. Окей. Все отчинено. Я заўжды чаніў выбаіны, але яны не вяртаюцца. Кожная выбаіна звяртаецца едзіножды. Калі-небудзь я атрымаю зарплату за гэта. Буду атрымаць зарплату за гэта. Нічога тут не бачу. Нічога тут ты не побачиш. Окей, виглядає так, як быццам мне все ж таки потрібно знайсці 5000 кламсаў, каб адкрыць гэтыя ворота. Гэта шлагбаум. Так, круты байк. Люби сябе. Поважай супольнасць. Донать ну, карацей, тым, хто вядзе уперад. І паважай другіх. Не ведаю, на што гэта адсылка. Гэта так, як быццам гэта адсылка на шмат што. Я, должна быть, забыла мои сигареты дома зноў. Неяк зубоў няма у гэтай лэдзі. І капітан Спейсбой сядзіць у гэтым бары. А яшчэ тут нельга бегаць. А яшчэ тут ёсць Сэйдзі. Я Сэйдзі, моя сестра і я пачалі гэтае кафе ў месце. А з таго часу, як кламсы сталі бойкія, я і моя сестра вырашылі працаваць на последні курорт. І таму я і моя сестра Элеонора пакінулі. Я спадзяюся, яны павяртаюцца сюды. Бо я хочу послухаць іх песню яшчэ раз. Хто такая Элеонора? Я Элеонора. Welcome to the Mustard Sap. Вітання у гарчычную субмарыну. А хочаш нешта заказаць? Тут есть комбо-мил. Комбо-мил можна аднесці таму Чаліксу, дзе сядзіць у апошнім курорту. Але як быццам не хачу. Просто. А што дае комбо-мил? Ён на ўсіх працуе. Працую толькі на аднаго чала. 3 заказа. Не ведаю. Я хочу просіць цябе. Теперь я хочу 4 заказа. Так, пахнет весною. И тут заказ. Тут это меню. Окей, я могу посидеть каля стола.
асабліва нічога не здараецца. Усе гавораць, але... можа, калі вы дакладна глядзіце, слухаем. З паўзглядам. Так, капітан Спейсбой... точнее, уже Space Ex-Husband. Мовіць, што... Усім, хто пацяраў калі-небудзь любоў, пасвяшчаецца, гэта для цябе, гэта для вас. Пае ён пад фанаграму. Гэта і так відавочна. Так, окей. Піраты глядзяць на капітана піратаў. Сцэну нельга падняцца, як я разумею. Таксама, як і разважаць з самім капітанам піратаў на розныя тэмы. Напрыклад, на тэму, чаму яго заўсёды так кідаюць. Карацей, капітан піратаў душэўны парень, душэўны хлопец. Світхарт пайшла атрымліваць гранты на вызваленне сябе ў першую чаргу. Так і бывае. Мабыць, пайсці да таго парня, які ў замку сядзіць. Этого ахову замку, да, як его зовут. Захавальнік замку. Так, окей. Яшчэ можна пайсці ўніз. Окей, можна пайсці ўніз. Так, я прабег усіх гэтых візардаў. Пакет касмічна кароўевага, наступна вядро свежага акіянна кароўяга малака. Хочаш нешта хочаш адпіць? Так, не шмат падпілі. Говорим с фермером. Ой, партнер. Это... Коллега. Тут есть... Ты ведаеш, я і відому як фермер акіянскіх кароў. Але можаш зваць мяне просто Джимом. Гэтая фірма сямейны бізнес, і яна была праведзена праз пакаленні, але дзела вядуцца не так лёгка. Усю зямлю акупавалі індусы і ўсё. Ты ведаеш, што я хачу табе сказаць. Калі гэтыя індусы бегаюць сярод нас, это... Гэта цудоўна, што фірма яшчэ стаіць.
Калі б толькі было некалькі падтрымкі у забіцця гэтых чортавых індусаў, я б усё табе адплаціў. Я б заўсёды табе адплаціў. Ты ведаеш, я маю брыльянтавую ідэю. Не будь добрым гэтым вонючым, гэтым вонявым, слізкім індусам. Будь... Я цябе найму і заплачу некалькі кламсаў. Я ведаю, што там будзе не вельмі шмат, але ўсё роўна будзе больш, чым плаціць гэтым індусам. Я не магу не иметь миру з гэтымі індусамі, бегаючымі вакол звонку. Якія індусаў мы забіваць, напэўна, не будзем. Асабліва, калі я не ведаю, колькі тут. Усіх я індусаў патрэбна забіць. Іх шмат. Які заб'ем аднаго індусу. Яна ще і жыве шмат. Кеб, отправляйся обратно в свой. Ашап. Не ведаю. Ой, еще одна литерка. Литерка S. SVKN. SVKN. Досталась зірка от литерки. Идем туды. Ох, это люстерца. Якой базил червонными подшива стоит. Стоп, там, мабуть, был не базил, а Амор. Конечно, не вельмі побачу. Краще хтось із їх. Так, осторожуюсь моих колюшек. Пропала нейкая фура. Шукать мы яе відавочна не будем. Так само мы не пройшли сюды. Выглядае так, як быццам тут нешта ёсць. Зручнае. А так само тут есть шмат ворогаў, якіх неможліва побачыць. Як прайсці? Просто нейкі лабірынт. Лабірынт Міядзакі. Однольково з болотами. Даже строение однольковое. Які ямы, праз які нельга пройсти. Вот там у нас рано. Все, мне потрібно биться. Попробуем забить этого трусика еще один раз. У него еще достатково шмат хуткасці, каб мяне ударить. Так, пойдем далей. Тут есть смузи. Тут есть еще один трусик. Тут есть шмат чаго, але выглядае так, як быццам просто патрэбна сысці адсюда, як можліва хутчэй.
Так, тут есть мары. Карантин, не сдавайся, наговорить. Так, какие... Почему я за обры играю? Так, попробуем зладить пикник. Не могу поверить об тым, что мы сапраўды достигли конца этого хайвея. Усё так, и ты там повинен перанырыцца гэтым. Мост на паверсе вядзець у месца вядома як больш глыбокае, дакладна больш глыбокае месца. Дакладна больш глыбока. Слово, што вядома як дакладна больш вядома, было тут усё увесь гэты час пад намі. І насамрэч мост, мажліва, і не будзе. Моста, мажліва, і не будзе. Але хто ведае, мабыць, але хто ведае, што на другой старонцы. Ты ведаеш, што Базіл дзесьці там? Мы не ведаем ніхто. Але гэта толькі адзіны шлях, які застаўся. Окей, короче, мы идем у докладно больше глубоко. Это конец хайвея. Конец хайвея. Выглядает так, як быццам там таксама пачынаюцца міры цемры. Мажліва, я б туды пайшоў, калі б мог бы. Мог бы. Я ёсць мох. Я есть плесень. Я ёсць... Спарынья. Спарынья. Эх, выглядае вельмі пэнкну. Окей, мост простирается сквозь расщелину. Идем, каратей. Какая чуловая музыка. Такие не вельмі чуловые. Зомби-моллюски. Ну, докладно больше глубоко. Внизе черная дыра. Ну, мабуть, не чорная дыра, бо це було б дивно, але нічого нема. О, поглядзіць на гэтае месца, тут так много, тут так шмат кветак расце, не расце. Я ставлю все на конт, што Базіл сапраўды дзесьці тут. Базіл, мы патрэбны ў цябе. Ты ведаеш гэта, так? Окей. Ён дзесьці тут. Шматкроп'я. Што гэта? Это сур'ёзнае пытанне. Хто-нибудь памятае, як Базіл наогул выглядае? Чаму ты пытаеш, Хіра?
Давайте поглядим, где тут есть Базил. Давайте вспомним, як выглядае Базил. Базил любіць клапаціцца за кветкамі. Ён таксама робіць здзеянча ягоных друзей, сяброў. Ён таксама вельмі цёплы, спакойны і джентльменны. Усё гэта даже калі ён у суме, ён заўсёды можа заменеджыць усмешку. Так, спакой. Пачынаецца немного размыто. Спокойство. Так, окей, идем далей. Это окей, у меня так само. Мы трохи цяраем яго. Але сапраўды вельмі цяжка успомніць, як ён выглядае чамусьці. Все равно гэта нічога не мяняе, так? 5. Даже калі наша памяць не так мацна, як яна была заўсёды, то мы яшчэ можам знайсці яго. Бо Базил наш сябр. І больш важна это знайсці яго, бо яму патрэбна наша дапамога. Ты права, Обра. Я упэўнены, что даже калі мы былі разведзены ад Базила так шмат, мы все равно знойдзем калі-небудзь яго, пакуль Амора вядзе нас. Весь этот час Базил ждал чакаў нас. І ён просто пацяраны, просто знікшы. Яму адзінока. Ён напуган. Я бы яго абняў зараз. Калі мы будем усе вместе, мы должны зрабіць яму вялікшы фістынг. Так прыемна глядзець на вас абодвух. Быццам бы неяк зладзілі і нешта змянілася. Может быть, мажліва, вы обнимитесь зараз? Обнимитеся? Я і Кеў. Зладзілі? А чым ты такое гаворыш, Кіра? Не будь таким... Будь таким... Карацей, просто дзіўным. Не будь таким дзіўным, я хвалююся аб табе. Ага, супакойцеся вы абодва. Я просто гуляю з вами. Так, пачакай, Базил, мы зусім скоро будем с тобой. Амаль скоро будем с тобой. И мы будем усе вместе, як і тады. Шмат часоў назад. Куды я пайшоў? Тут нейкі тэлепорт. Я хацеў праз вадапад пайсці, але гэта вядзе проста ў пекла.
чым сапраўднае. Таму мы не ідзем у пекло, мы ідзем у вырай, у рай. Что такое вырай? Окей. Тут нейкія старшынная пашвара як быццам з Форесту. Уся ваша памяць не свабодна. Каб атрымаць памяць, другі должен быць пераработан. Таксама вся памяць калі-небудзь стухае. Але вы гэта заўсёды ведалі. Бо гэта курта дакладна глыбокага месца. Дакладна больш глыбокага месца. Час для разважання. Вот сядзіць нейкі чал. Пра віну. Што здарылася з табою? Нешта здарылася толькі з табою? Нясі гэта, дрымер. Ты толькі адзіны, хто гэта можа зрабіць. Які тут нейкі пралом чацвёртай сцэны. У дакладна больш глыбокам месцы. Абсент. Так, окей, працягваем. Уселенная паўна пытанняў, на якія мы ніколі не адвецім. Пакуль але гэта не мае гэта не мае асаблівай поўнасці, бо ты яшчэ можаш задаваць пытання. Калі праўда адчыніцца, што ты зробіш? Окей. Папаю ў мір не вельмі настроены добра да нас. Дікей. Час заўсёды ідзе наперад. І тады праўда становіцца больш празрыстай. Ты сапраўды гэта ведаеш, не так ли, дрымер? Не, ну тут яна памыляецца. Бо час гэта ілюзія. Час стварыў хрысціянскі Бог, каб адвесці ўсіх ад цыкла перараджэння і паабяцаць вечнае жыццё ў раю. Але ўсё мы знаем, але ўсё мы ведаем, што нічога не вечна. Але таксама ведаем, што нічога не вечна. Таму калі-небудзь усё здарыцца зноў. Калі-небудзь я зноў буду гэта гаварыць з вамі. Але на гэта патрабуецца
час? Все равно не вельмі далёка адышлі. Такі мінус гаварыць, што... Ён гаварыць, што не вельмі жадаў нас пачакаць здесь. Окей, ідем. Мабуть, сюди потрібно по сюжеті істи. Мабуть, і так. Отримав лайфджем. І туди йдемо наліво. Яка ж музика просто чудова. Найлепше після музика болота. Після музики болота. Найлепша музика після музики болота. Empty. З часом ўсё важнае змяняецца. І ты павінен зрабіць выбар, з чым ты застанешся. Як быццам гэтага слова не існуе. Что ты оставишь с собою, а что ты выкинешь поза собою. Не кожны мае гэтага выбору. Мабуть, я могу по водопаде пройти повинно. Я тут докладно был. Неважно. 0. Люди обмежованные истоты. Твои лимиты предопределены тобою. І що ти з этим зробиш? Нічого, хоч собі тут нейкий правачок знайшовся серед гэтых. Чау. Не жадаў побачить тебе. Это ж нейкі Аліпаў. Мабуть. В нейкай дзіўнай форме. Мабуть, ён не стрыгся некалькі лет. Але я пазнаю гэты твар. Это сапраўды Аліпаў. З ягонымі шоковымі волосамі. Так, пакеты джему. І ідзем далей по сюжэце. Чамусьці я не могу бегать в этой лодцы. Out. Это имя накадывает написание яйца на французском. А у іх это яно і ёсць. Калі перашкоды паказваюцца перад табою, є заўсёды выбар проста збегчы, але аднажды яны цябе дагоняць. І ты будзеш адзіны. Оу. Нічога не будзе, калі ты заб'еш перашкоду. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Васяві. Короче, шифр. Сонненько сияет так ярко. Стоп, а калі яно было тут наогул? Это мае нейкі сэнс, мажліва. Але які я не зразумеў. Напишите в комментариях.
Што гэта значыла? Плывем. Идем налево. Бо распуцце, распуцце, это не вельмі не вельмі добра. Бо калі ёсць некалькі шляхоў, то патрэбна ісці не ўперад. Але яшчэ мне шмат пытанняў, што гэтая залока, чаму тут нічога няма. Окей, я просто посяджу. Паглядзіце пакуль. Так, я спадзяюся, нічога на заднім фоне не было страшэннага. Стоп, што? Як так? А, это было по сюжэце якраз таки. Патрэбна было ісці направа. Ой, патрэбна было ісці проста. Окей, мы павяртаемся. І таксама гэта не новая лока, просто яшчэ больш, дакладна яшчэ больш глыбокае месца працягваецца. Базил. Збеглівы карал. Так, ладно, я имел в виду глина коралла. Я имел на увазе. Глина коралла говорить, что шмат часу пройшло з того часу, як ты был тут. Подорожвал так далеко. Ризиковал так шмат. Глубокие слои этого миру отчиняют Дрымеру больше прорехов. Даже твое воображение ограничено. Даже твое уявление ограничено. Я только что знайшоў, што неяк перакладчык не вельмі добра перакладае, бо ён перавёл воображение як воблажэнне. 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 Это нейкі русынскі, як я разумею, перакладчык. Эх, нічога не разумею па-беларуску. Так, окей, Глина Коралла працягвае гаварыць, што ты маеш пытанні, на якія я магу табе адказаць. Пытанні, это адказы, на якія ты забыў. Я буду здесь, покуль ты живешь. Калі ты адважны, можаш задаць пытанне. Мой прапаўшы сябр. Хто ж ён такі? Я ўжо позабыл, як ён выглядае.
Правда, як ён выглядае? У маём сне ён выглядаў як я. Ну, ён таксама нейкі цёмны, з белымі вачыма, але я сапраўды не ведаю, як ён выглядае. Бо я не прачынаўся ніколі ў жыцці. Ну, калі больш дакладна, я ніколі не выхадзіў з хаты, з дому, каб яго пабачыць. Але я спадзяюся, як я казаў раней, ён дзесьці праз некалькі крокаў, мабыць, не некалькі крокаў, але не больш, чым за 10. Але як мы кажам пра гульню, то ён праз вуліцу. Хаця б не на другой сторонцы вуліцы. Окей, што кажа дрэва? Карал. Хочаш узнаць больш дакладна о сваём прапаўшым сябру? Давай. Твой сябр быў прапаўшы не ў гэтым міру. Ён дзесьці ў іным месцы. Это специально для тебя было поведомлено. Нити лёсу злучили вас ободвух, и вы не сможете покинуть этого места одним. Каб повернуть яго, ты должен убрать самого себе, як ты разрабіў гэта ў сапраўдным міру. Ради этого штабу. Ну, этого штабу Мару. Окей. Приключение подороже подходить до кінца. І ти заўсёды ведаеш, што рабіць, дрымер. І ты ведаеш, што ты робіш, дрымер. Так, што-нибудь хочаш яшчэ спытаць? Я буду тут. І калі ты адважны, ты зможаш задаць яшчэ одно пытанне. Які Базіла мы і так ведаем, што ён знаходзіцца не тут. Але я спадзяюся, гэта дапаможа нам знайсці яго дзе-нибудь дзе-ліба ў іншым месцы. Але быццам не вельмі так падыходзіць. Так, большой желтый кот. Окей, большой желтый кац. До того, як этот мир был созданы, побудованы, існавала 3 гігантскія істоты, старэйшая, вумнейшая і больш і самая паважаная. Старэйшая жыве, але не ў той кандыцыі, як яна была аднойчы. Час змяніў яе розум, і яна была уведзена як паразіт у сябе. Яна жыве здесь, под гэтай кавернай. Вумнейшая па некалькі прычынаў зрабіла акт, які супярэчыў волі дрымера. І гэты акт невядомы так даже мне. Гэты акт невядомы нават мне. У выніку яна злучыла ейны розум і была ізгнана ў ізаляцыю, спецыяльную турму, дзесьці яшчэ глыбей.
Ибо апошнія самы паважаны агромны жоўты кот. Ён быў выбраны, каб глядзець за комнатай дрымера, за пакоем дрымера. Ён застаецца найбольш паважаным дрымеру. Таксама і ў гэты час. Глядзі-ка... Глядзі-ка старанна. Чакаеш чагосьці, каб здарылася? Ідзем. А, стоп, там яшчэ засталося одно пытанне. Окей, паслухаем яшчэ галіну каралавага дрэва. Што ты хочаш? Окей, белое место. Хочешь послухать о белом месте? Да, я хочу послухать о белом месте. Я ведь отважный. Белое место гэта насамрэч нічога. Белое место нічога. Не дом без цяпла, без жыцця, без жыцця. Твой розум не можа быць узвышаны. Але ты заўсёды знойдзеш путь да яго. Таксама у белым месцы ты будзеш прыймаць форму, калі ты жадаеш гэтага. Нешта будзе у форме данной выдалены, як я разумею. Якую ты падпарадкоўваеш вісячая чорная лампада рэпрэзентуе ідэю смарт-кропкі. Так. На жаль, у гэты час ты проста чалавек дрымер. Ты паслухаў дастаткова, я даў цябе ўсе веды, якія я знаў, і ты атрымаў неяк вельмі моцы тут. У гэтым чэленджу, які табе дае гэты велізарны мір, яна табе спатрэбіцца, бо без яе, без того, как быть жорсткім, ты сыдзеш і пойдзеш униз. Я аферую табе жертву, як будеш жертва. Ахову. Ой, нет, не ахову, пачвару. Як гэта? Ахвяру. Я аферую табе ахвярапрыношанне. Ці ты возьмеш... Ці ты возьмеш... яе. Як будзе апартуніці? Апартуніці. Ці ты прымеш гэтую магчымасць? Конечно, прымем. Я зразумею. Стаіш вельмі роўна, дрымер. Ён сапраўды нешта зрабіў. Это дрэва. Я цяпер у лужы крыві. Я цяпер упаў у лужу крыві. О, ты хто яшчэ такі? Такі, і гэта Саня.
Краснае сочнае яблык лясіць на гэтым дрэве. Хочаш з'есці яблык? Ну, я не супраць. Вельмі сочны яблык. Тут яка сцена. Амора атрымаў 50 хп. Амора атрымаў 50 сокаў. Амора атрымаў 10 атакі. Амора атрымаў 10 дэфенса. Амора атрымаў 10 хуткасці. Удачу ён не атрымаў. А дзе дрэва? Няма больш дрэва. Ён не жывы. Яно не жывы. Там на заднім фоне нейкія словы прамовяцца. Промовляются. Я не разумею, там некие личбы, что ли? Там мне что, я боюсь говорится? Мне что про боязливость? Это, напевно, адзіная музыка з словами. Калі тут будзе кошык? Ніякага кошыка тут не будзе, як я разумею. Ідзе запіс. Запіс ідзе. Калі запіс ідзе, то я поговорю з мутом. Не освечены. Неосвеченный тяжар был раскрануты сверху от цябе. Ты зможаш атрымаць гэтую эмоцыю ў будучыні. Але зробіш ли ты гэтага, дрымер? І што ты зробіш? Які ён, як быццам гаворыць пра нейкі выбар канцоўкі. Бо мы, як гэта бачна, ідзем да фіналу. Але я і так ведаю, што гэта ніякі не фінал, а толькі палова ігры, гульні. Мабыць, 60%. Мабыць, менш. Пустота, войд. Як далёка ты зойдзеш, каб... каб выратаваць сваіх сяброў. Ну, як быццам мы прайшлі дзесьці 100 крокаў за апошнія 4 дні. Таму не вельмі далёка. Так, што тут ёсць? Нічога. Што тут ёсць? Нічога. Што тут ёсць? А тут нешта ёсць. Тут ёсць кошык. Бескаштоўна, без мары. Так, захаваліся ў дастаткова глыбокім месцы. Ах, только не гэты Хамфі. Як яго там завут? Шмат пытальнікаў. Кіт прывітае ўсіх сяброў. Маё імя Хамфі. Хамфрей. Што завяло вас у гэтую маленькую пячору? О, прывітанне, Хамфі. Мы шукаем... тут нейкага чава. Спадзяемся, мы цябе не
Зрубаваць, мы табе не палюем. Не. Я вельмі паважаю гасцёў. У тым факту, што я атрымаў другую групу сёння. Першая была просто дзяўчынка за большими красным луком. Большой красной цибулей. Да, гэта мае сэнс. Гучыць так, як быццам ты кого-небудзь ведаеш? А, стоп, Sweetheart тут была? И где она? Кто это? Где она? И она в моем роте? Няк-няк. А, ну гэта жарт. Конечно. Яна карацей у мяне, ты бачыш? Унутры цябе? Так, я паважаю маіх гасцёў. І таксама я з'яўляюсь домам для сямейства вадзяных ведьмаў. Я отойду. Мы марнавалі наш час уместе, мовячы і чаклінг. Что такое чаклінг? І хихихая. І хихаць это добра. Але гэта вельмі файна слухаць іхныя ежадзённыя антыкс. Выхадкі. Пранкі, карацей. Калі-небудзь, так даже яны прыносяць мне ежу смачную. І так робіцца лягчэй ад іх. Для іх ты пабачыш усё ў маём жалудку. А ў тым факце, што я вельмі паважаю касцёл. Здесь я знижу альвеолярный бридж, альвеолярный мост для тебя. Пробачьте. Перший гость нечто вызывая короче, не будем жартовать про метеоризм. Мех. Як быццам мне прыйдзецца туды ісці. Ідзем. Так, мы знайшлі Хамфі. О, Хамфі, жалудак Хамфі такі велізарны. Я ўпэўнены, што будзе вельмі лёгка тут
зникнуть. Я ставлю на тое, што мы знойдзем саміх сабе па эху. Эхо, эхо, эхо. А что? Откуда гэта доносится? Прывітанне маім гостям. Вы не жадалі меня тут побачыць? Але я заўсёды тут. Я у самом сабе. А вы навокал. А вы звонку. Я ўсюды. И таксама я могу просто быть тут. Это так классно, Ханфі. Я жадаю, што каб ты гэта рабіў нашмат часцей. Окей, Обры я не жадаю, каб ён тут рос. О, гэта так... Это так. Это так грубо. Здесь есть множество шляхов, в якіх мы можем пайсці. Адкуль жа нам начать? Засталося лево, право, просто навокал. Ці мае гэта значэнне? Тут кожны шлях вядзе ўперад. Не так ли? Просто выбирайте один. Это просто. Ну, калі гэта просто, мы идем просто. Некие радиоактивные отходы, некое радиоактивное смецце. Теперь тут музыка не вельмі падабаецца. Плюс Live Jam. Так само мне потрібно ударить по этому комфі. Окей. Папагей говорить, что потрібно бить по яйкам. Кра-кра-кра. Интеллигенция расте. И она трансформуется у мост после того, как будет забито, побито. Окей, як разумею, гэтыя чавы будуць з'едзены. Мы ніколі іх не пабачым зноў. Кніжка на язык, на мове якой ты не можаш зразумець, як гэта украінская мова, як быццам. Прывітанне. Марына цяпер не хоча бачыць нікога зараз. І калі ты хочаш аўдыенцыю, будь паволен, каб прасачыць у клетцу і жадаць наступнага эксперыменту. Калі крыкі скончацца... Ну, выглядае так, як быццам я нічога зрабіць не магу. Потому что мы и белорус. Фухся. Я першы эксперимент Марыны. Яна зрабіла меня из носка и фрукта, и когда я был просто детем. Погладим.
Окей. Мне гэтае месца выглядае сапраўды страшным. Паспробуем забіць спраут моля. Пацяраў знікшага. Сапраўды знікшага. Ён кашлянуў на мяне. Ён заслугоўвае смерці. Якой же кал, а не музыка. Але ворагі тут вельмі моцныя. Кавун мімік з'еў усіх. Чатыры тысячы экспы. Насамрэч шмат. Вельмі шмат. А яшчэ патрэбна змяніць скілы, бо як быццам ёсць болей лепшыя скілы. Ці няма, што у Кела ёсць новае. Мегафон. То, што патрэбна. Тое, што патрэбна. Так, Хіро застался. Ну, тут есть пилка бесплатная, бескоштовная. Окей, тут есть энчант. Але ён мне не патрэбен. Ён просто заставляе ворагаў біць Хіра на адзіны ход і дае шчасце. Насамрэч дзіўны скіл. Гэты ей. Я другі эксперымент Марына. Яна зрабіла мяне з гліны і камняў, калі я быў дзіцём. Як быццам гаварыць з імі няма ніякага сэнсу. Што гэта за пацук тут? Як быццам мяне зараз заб'юць усе гэтыя шауры. Як жа быць-то? Шчаслівы газ усім. Спадзяюся, гэта не цыклон Б. Але не, гэта просто сапраўды шчаслівы газ. Так, а мой Обры атрымала новы навык. Трэба паглядзець.
Просто восстанавливае 100 соку, калі збівае ворага. Мабыць, у другой гульне гэта і мела б сэнс, але калі я магу просто хіліць сок праз меню, праз напіткі, то як быццам не мае ніякага сэнсу. Я трэці эксперымент Марыны. Яна зрабіла мяне з резины. Разыны. Не ведаю. Разыновых перчаток, і я тады быў просто малы. Ну, тогда я был просто малы. Який ён сляпы. Вот тут есть Мары. Так, съедаем желатин. Говорим с Мары. Амор, я ведаю, о чем ты думаешь. Разважаешь. Ты разважаешь об самом себе. О, сестра, это дивное место, каб зрабіць пікнік. Давай я тебе поведомлю. Ты, мабуть, хотел бы, каб я оставила пикники у нормальных местах, напрыклад, лесах ці лугах, полях. Але ў чым фан гэта рабіць? Што, калі я магу вывучаць анатомію кіта, калі я ем ежу? І што? Расширай свой розум, Аморы. Я толькі магу расширыць свой анус для фістинга от ведьм. От наступного фистинга от леди. О, да, от ведьм. Окей, так, протягиваю. Патрэбна зрабіць некалькі прымераў для чаго-небудзь скучнага, маленькі братец. Не вельмі я дакладна пераклаў паследні сказ, але як быццам гэта мае сэнс нейкі перакладаць так накладна. Таму проста сядзі у пікніка і пераводзім далей. Кіл. Чорт, што здарылася тут? Гэтае месца велізарнае смецце. Гарнітура выглядае пыльна. Мажліва, гэта таму, што... там ігра слоў. Я просто змова стала, які нажаў яшчэ адзін раз пропуск тэксту, які я так працягваю. Кіл. Выглядае так, як быццам тут офіс ці нешта такое. Это же место полное морских ведьм, так ведь? Але ни водная з этих рэчаў не выглядае ведьминым. Наогул. Я имею на увазі, мы базуемся на том, что на світхартовых крыніцах. І мы не павінны сапраўды верыць Світхарт. Таксама найменш верыць яе крыніцам. Мы павінны
Заступіць Світхард. І даць Світхард гэта зрабіць. Яна сапраўды робіць не добрыя рэчы. Мы гэта зробім, я мею на ўвазе. Заўсёды трэба заставацца ў собственных бізнесах. А што вы на гэты раз робіце? Спрабуеце спратэктаваць мір ад зла ўсяго міра? Як смешна. Мы не спрабуем запратэктаваць мір ад усяго зла. Мы можам запратэктаваць мір ад усяго ад Світхард. Ты разумееш? Мы з яе яшчэ... Мы з ёй нават не сустрэліся. Але яна сапраўды вельмі злая. Сапраўдны поінт. Хороший поінт. Окей, хто-небудзь павінен гэта зрабіць. Окей, тут нейкая буллинг Світхард произошел. Спадзяюся, мы з ёй зацімімся. Калі-небудзь. Але выглядае так, як быццам мы проста заб'ем потым яшчэ адзін раз. Мабыць, навекі вечныя. Хто ведае? Так, тут усё на латыні. Трэба няшмат бэктрекінгу, бо я забыў, што тут мост патрэбна зрабіць. Патрэбна перавесці. Куды я выбег? Так, хто гэта? Apple Fly. Я чацвёрты эксперымент Марыны. Яна зрабіла мяне з брудных яблык, калі я быў дзіцём. Ім пагладзілі нешта. Обры падабрала курыцу. Усю курыцу, калі быць дакладным. Так, тут стаіць шау, але плаваць у шыварыцельным соку вельмі дапасуецца да жыцця, да здаровага ладу жыцця. Так, я пяты эксперымент Марыны. Я бурро. Нейкі ослік. Так, яна зрабіла мяне з картоннай коробкі і канфет, калі я быў дзіцём. Зламаны кампутер. Эх. Тут есть шосты эксперимент, як я бачу. Шосты эксперимент я быў зроблены з надувных шарыкаў і магіі, калі я быў падлеткам. Хоць нешта здарылася. Ён просто уляцеў, калі я яго праткнуў. Так, я нешта не тое зрабіў, як я бачу.
Але каго гэта турбуе? Той і маскаль. Ой, той Homo Советикус. Каго я забаню? Пишите ў каментарах. Кому не падабаецца, што я марную ваш час. Ладно, жартую. Усе падпісанты атрымліваюць ахову ад бана. Працуе толькі першыя. І гэта дамова працуе толькі для першых сотні падпісантаў. Ну, подписывайтесь. Вы будете залічаны ў круг. У колу неприкасаемых. Что я зрабіў? Я нічога не зрабіў. Як такой ваш наогул важліва. Окей, тут нейкія рэчы, якія не вельмі зручна браць у руцы. Так, тут 7-й эксперимент, як я бачу. Это 8-й. А нет, это... Да, это 8-й эксперимент. Мяне зрабілі з мха і тых бабоў, калі я быў тинейджером. Збегши. Так, я 7-й эксперимент. Лічбы становятся не вельмі важнымі ў гэты час, у гэтым месцы. Меня зрабілі з птицы, калі я быў тинейджером. Окей. Так. О, базил. О, я потерял корону. Венок. Это, поглядите, это кветковый венок. О, no. Усе кветки порушены. Але, стоп, это выглядает так знакомо, так як быццам это принадлежит некому родичу. Кому же яна принадлежит? Может быть, мы повинны забрать яе и повернуть? Не, гэта вянок у сапраўды дрэннай кандыцыі. Бо сапраўды ў дрэнным стане. Я не вельмі ўпэўнены, што хто-небудзь захоча атрымаць яе такой, як яна зараз. Але, мабыць, ты права. Мабыць, ты прав. Окей, навошта ты гэта зрабіў? Все файно. Ты слыхала, что я указал, никто не захочет атрымаць такую колонну, такую корову, такой вянок, такі зруйнаваны вянок. Но ён ведь камусьці приналежыць. Выкінуць яго ў чорную бездну, гэта не вельмі ганарліва. Чаму?
Кветкі ўсё роўна вырастаюць абратна, не так ли? Кветкі ўсё роўна вырастаюць назад. Окей, спыніцеся вы абодва, Кеў. Просі прабачэння у Обры. Пробач, Обры. Пробачэнне не прынимается. Окей. Ну, як я могу зразумець, гэты вянок мы знойдзем у міры цемра. Ён туды і упаў. Літарка. Таксама яшчэ адзіны лабірынт. Як заўсёды. Так что ты кажешь? 667 эксперимент. Не трогать стекло. Окей, все зразумел, трогать стекло не буду. Яно само выбралось. Я не то и зрабіў. Так, выглядає так, як будто нічого нема. Это праца для Обры. Меня съели. Усіх съели, грибы докладно. Это даже не ваншот. Это навод не ваншот. Окей, и он ходите у паузе. Просто дайте литерку. Так, усё, дякую за литерку Т. Дайте прости. Одна литерка досталась. Да дайте прости. Один хп. Окей, все, спидран. И нечто, нечто. Дай прости. Які пришпіл надо мною. Тримався от этой пшалы. Эх, мы тебе пробачаем. Ну, что я с ёй поговорил еще один раз.
Окей. Ну куди? Дайте. Прости. Так, усё. Скончылася. Скончыўся шлях у першую чаргу, а ён яшчэ ідзе за вами. Рояль з кустоў. Хот-дог з кустоў. Паверхам. Окей, дзякую за хот-дог. Светхарт. Гэтае месца вызывае шмат пытанняў. Што ты сапраўды тут робіш? Не твой бізнес, леді. Просто сядзі і расслабляй. Просто сядзі і релаксуй. Я чую... Не ведаю, што я чую. Млоснасць. Так. Нагадываю, што што як быццам атрымалася. Так, атрымалася. Глядзі, ледзі. А падходзячы жаніх выйшаў на свет. Скажи хай своему новому поплечнику. Hello. А? Это нейкі жарт? Для чаго мне гэта? Я у дзясяткі, я ў сотні разоў больш прыемна, чым гэтая рэч. Ты мяне разочароўвае. Ты не разочаровываешь. Я сыходжу. Что за черт? Ты не можешь просто сойти, леди. А где мои деньги? Где мои гроши? Окей. Как я разумею, я не могу пойти вниз. Или я могу пойти сюда. Тут есть fast travel. Будем направо. Плывем. Что это, ворог нейкі? У меня 1 хп. Але з ворогом потрібно побиться, как бы злутать коллекцию. Пополнить коллекцию. Так, окей, спробуем еще раз. Забить этот пузырь. Другая музыка, до речі. Ці так, это самое.
Адзін гэты шар столькі шкоды наносіць. Ворагі тут сапраўды вельмі моцныя. Я не магу прыгаць, каб перапрыгнуць это раздолле. Так, прывітанне, людзі. Вы ведаеце, што хамфіс такія моцныя, што могуць выдержаць водопад. Водосход. Паглядзіце на гэта. Яйкс. Напэўна, кроме гэтага чао. Натуральны адбор. Полагаю, працуе добра. І што ты хочаш сказаць? Мы маем ідэю. Я ставлю на тое, што калі мы знойдзем дастаткова хамфіс, мы можам забываць велізарны моц на другую старонку. Я хацеў гэта сказаць. О, яшчэ мары. Окей, пахілюсь. Пахілюсь і возьмем пікнік. Мары, желатин вельмі смачна. З чаго ты яго робіш? Я не ўпэўнены, Кел, я просто скрабую сцены і падлогу, і тебе падабаецца гэта? Ты што? Хе-хе-хе, просто прышпільваюсь. Я раблю яго замікшвае фрукты і желатин. Так, але чаго желатин робіцца-то? Ну, Кел, желатин робіцца з желатину. Я бачу. Ну, не важно. Ежа ёсць ежа. Нагадваю. Што такого ў желатину? Чому Мары не гаворыць, з чаго желатин робіцца? Ён жа робіцца не з вайна нейкага. Не ведаю. Так, карацей, я, мабыць, скончу запіс. Але калі запіс працягнецца, то все добра. Працягваем. Я тут некалькі запісаў без запісу. Я знайшоў 2 хамфі. З'явіўся нічога асабліва важнага. У іх дыялогу няма. Мы казалі, што просто рады прыймаць удзел у пабудове моста. І што вы гаворыце? Медуза лечыць нас так добра і корміць рэгулярна. Не то, што Марына і Молі. Мы хамфі ў сектары медузы. Гарды самімі сабою. І з'яўляемся найлепшымі з найлепшых. Сам себе не похвалишь, никто не похвалить. Біялогія найгоршы суб'ект, але яна ніколі не застойлівала мяне. Усе хамфі з марынавага сектара пацягваюць знікаць. Таму мы просім медузу, каб яна больш, не важно. Працу для Аморы. Так, ідзе Ілі запіс. Запіс, як я бачу, ідзе.
у параўнанні з 2 хвілінамі, які вы не пабачыце ніколі. Ну, мабыць, я не ведаю. Ключу, ці 2 хвіліны просто чорнага экрану. Мімік. Заб'ем міміка. Мінус мімік. А можа атрымаў глядзець уперад. Так, паглядзім, што гэта. Што зніжае ўсе статы. Чаму б не? Выглядае не вельмі... Як тое, то што патрэбна, але... Чаму бы не паставіць? Так, што тут ёсць? Нічога няма. Окей, ідзем далей карацей. О, толькі не в бібліятэцы. О, паглядзіце на ўсе гэтыя клёвыя рассеяння тут. Дарэчы, я магу але зайсці адсюда? Мажліва, нельга. Да, напэўна, нельга. Базіл. Базіл? Гэта назва рассеяння, якое расце тут. О, ён такі мілы. Это мне нешта нагадвае. Але не магу згадаць, што. Мажліва, самога базіла. Так, стоп. Базіла превратили ў кветку, як я разумею. Не, это праца для тэарэтыкаў. Мы таким не займаемся. Базіл не перарабілі ў кветку. І кропка. Я казаў, што медузаны эксперыменты. Такі я не буду прамаўляць гэту формулу. Яна неяк мяне паважае. Прыйшоў сабе адразу да Enraged. Эмоцыі падняліся пасля сумеснага дзеяння. Я спадзяюся, што тут кнігі, якія, тут якія нельга прачытаць. Мамбо-джамбо. Ей, нічога дзіўнага. Глядзі за крокамі. Глядзі за сваімі крокамі. Бо я проліў некалькі мілілітраў напоя, і ніхто не павінен кранаць яго. Ну, гэта не выглядае як
кислота, якая меня заваншотить. Мы можем спокойно идти по ёй. Так, только не ты, только не ты, только не ты. Эта кветка выглядае вельмі падазрона. Глоб. Глоб это некая зброя. Глоб это зброя. %1000 попасть. Але навошта гэта патрэбна? Я могу даць яму гэтую павязку. І, мабыць, так будзе лепей. Не ўпэўнены насамрэч. Чаму б не? Можа, калі дадаць яму вельмі шмат шчасця, то ён будзе біць там крытамі па 400 урону. Што кажаш? Калі засярэдзіць увагу на маіх расчотах, маіх пераліках, то калі ты чытаеш, то ты робішся умнейшым. Это ўсё тэорыя змовы. Не патрэбна ў гэта верыць. Ты можаш сказаць Медузе, што я вар'ят, таму што дзе мой перакладчык? Няма перакладчыку больш. Перакладчык памёр. No. І сапраўды так, ён памёр. Больш не будзе пераклада. Окей, так потому что ейны тэмперамент вельмі незручны. Потому что я тэмперамент ідзе то ўперад, то ўзад. Яна ніколі не крычыць на мяне, табе, але заўсёды выглядае вельмі жудасна. Мамбо-джамбо. Так, моё найлепшае шэдэўр, мой найлепшы шэдэўр. Хон-хон. Некія блазны праніклі ў лабараторыю, лабу. Патрэбна іх адправіць у баласны адсек. Так, окей, идем с нами. Погляди, что хочу показать. Так, яшчэ погляди, что я хочу показать. Гэта, напэўна, ўсё. Як я разумею.
Нікого не забылі, нікого не забылі. Забудем толькі гэты плот. Ну, мабуть, не плот, а лёдку. А, тут яшчэ одна лёдка. Лодж. Лодчка. Не ведаю. Як будзе лодка по-польску. Толькі не ежа, якая падаю на мяне. Хамфі бачыць усё. Сачыць за ўсім. Топ, яшчэ один хамфі. Это бесконцы туннель. Не, это туннель с концом. Просто так выглядае. Розныя комнаты, розныя пакоі. Так, тут нечто не то. Это гульня. Перакрась усіх троих для прыза. Не хочу. Просто не хочу. Чтоб их тут шестеро. Ты не зможешь меня перамагчы. Я иду в Волын. Волын. Волынская резанина. Ты блефуешь. Ты не сможешь меня надурачить. Я читаю книгу об воздушных потоках. Очень вельми информативно. Некі учэнік газанюха, як я разумею. Так, окей. Шмат працы патрэбна заўсёды рабіць фізічнай. Я спрабую зарэлаксавацца, але выглядае, я не магу кончыць мыслі не аб тым, што сапраўды вельмі цікавая кніга, якую я чытаю аб потоках воздуха уже іншы дзень. Так я ўсё зразумелі. Ты ведаеш што? Потокі воздуха. Ці гэта не найлепшыя веды? Які прыемны бассейн. Так, і больш яго ніхто не бачыў. Ён спусціўся ў жалудачныя сокі. Так, тут неяк нельга прайсці. Направо. Униз. И кавун. Так, и что ел? Ты отрывал аппендикс. What the fuck, який аппендикс? Это не тая гульня. Направда, аппендикс нічога не робіць. Як я розумію, яго можна, можливо, тільки продать. Тут потрібно яшчэ 3 рази прокатиться. Коли я докладно пам'ятаю.
Так, говорим за этим. А, окей. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-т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 ун. Вниз. Я сапраўды задаволены гэтым. Калі бы змылі гэтыя вельмі хутка не пушыць, я просто пачынаю я нешта не вельмі добра. Окей. Марская хвароба, як я разумею. Так, і ў апошні раз ідзем сюды, каб забраць літарку У. Кармашак. Колькі літарак засталося? Одна сюжэтная, одна пропушчаная і 10 6 літарак. Усяго. Як жа я пропусціў гэтую літарку? Ладно, спадзяюся, потым мы знойдзем. Ах. Так что ты кажаш? Ён кажа, што мае сябры засталіся пазадзі, але патрэбна нам пабудаваць мост. Я хачу паказаць ім велізарны мост. Калі ты побачыш некалькі хампіс, якія плаваюць сярод мяне, вакол мяне, то адправ іх сюды. Окей. Ён уже тут. Гучыць як план. Час моста, будавання моста. Ліфты лепей за мосты. Лепей за мостов. Але у меня няма выбору. Так, усё, зрабілі мост. Надеюсь, гэта канчатак. Тут есть яшчэ бібліятэка. Хамфі гаворыць, што Медуза і яе сёстры дасціглі дасягненняў. Дасягнення для стагоддзяў. Гэтыя кнігі
Это фрукты и их старания. Вся гэтая слізь пачынаецца рабіцца сапраўднай пагрозай. Мы павінны пачаць думаць аб тым, як каб мыць, ачышчаць гэтую слізь з сектара молі. Пошлый. Я бачу, що ти проводиш весело час тут. Конечно. Некий желудок Хампи приблизно то же самое, что и замок Свитхарт по вяселлю, але тут няма, не ведаю, хотя ўсё роўна одно и тое ж. Таксама есть нейкія развілкі, якія карацей усё. Колькі б ты не рабіў адзін і той жа эксперымент некалькі разоў, ён ніколі не будзе такім, як гэта то, як гэта належыць. Таму я павярнуся да мануалу. Конфеті. Лепей бы далі бы яшчэ адзін дынаміт. О, вось і канчатак. Свитхарт. Тут вельмі жудасны пах. Як доўга ты гэта можаш... это вынести? Мой нос уже стратил чуйность, ты ведаешь? Стихне кукла, я працую. І праца зроблена. Так, нарэшце. О, мой цудоўны жаніх. Пачынайся. Не трогай сцякло, ты дурань. Ты дура. Ты зруйнуеш эксперимент. Ну, я не колю. Бро. Что здарылася? No. Зрабілася меншы бажок Свитхарт на свет. Эксперимент перагарнуўся ў найлепшы... Эксперимент адбыўся найлепшым чынам, чым я жадала. Толькі паглядзі, кукла. Результат неверагодны. Трепашчы. Абсолютная і неверагодная версія самого сабе.
Я не вельмі похож на яе. І я тебе расслухала корректно. Яна тое самае, што ты хацела. Не, ты спросціла. Есть нічога не ёсць больш. Не больш не есть не больш нічога цудоўнага, чым я. Але ты быццам гэтага не зразумела. Ты ёсць нічога, чым узлом. Карацей, гэта просто неверагодна і просто смешнае марнаванне часу. Я сыходжу. Что за нонсенс? Ты тратила мой последний нейрон. И як ты можешь промовить слово таким чином? Калі ты пробачаешь, то ты просто марнаванне маёй каштоўнай энергіі. Я маю больш важных працаў, каб зрабіць іх. Ты не отважишься пойти перший. Я первая, кто должна сойти. Эй. І неверагодная світ-карта засталася. Мабуть, потім з їй можна сразиться. Побиться. Ідемо в апошній кірунок. О, телепорти яшчэ одні. Одни. Прывітанне, Марына. Ты зарабавала мае рэчы зноў? Не ў гэты час. Не ў гэты трай. Я зрабіла падрыхтоўку, і цяпер тут ёсць нешта спецыяльнае для цябе сёння. Як ты ведаеш, я вельмі заняты чалавек, асоба. І я ведаю, што ты моя сястра, і я дам цябе доступ да маёй комнаты, але ты павінна вырашыць мой маленькі падарунак. Спадзяюся, мы пабачымся скора, калі ты будзеш яшчэ жыва. Што вы кажаце? Прывітанне. Пазлы не для ўсіх такія моцныя. І калі ты застраў, я змагу цябе некалькі падтрымаць, а мабыць і падтрымаць больш. Окей. І патрэбна вернуцца сюды заўтра, каб знайсці яшчэ адзін сакрэт. Так, што ёсць? Лёгкая складанасць.
Мары есть. Мабуть, потрібно засейвитися перед тим, як рішати пазл. Але у мене обмежування по часу, тому... ось так. Так, спробуємо другую загадку. Так, я уже не памятаю, який тут правильный отказ. Мы пойдем сюда. Так, синие. Синие. Синие, зеленые. Синие, зеленые. Ой, я могу подраться с червем. О, як много опыта-то. Так, синий, зеленый, красный. Окей, синий, зеленый, красный. Синий, зеленый, красный и белый. Так, як вирішить третю загадку, я так само не пам'ятаю. А, тут треба пароль подобрати. Але пароль я, мабуть, і пам'ятаю. Але будзе зручней, калі я 100% буду ведаць, які ён. Асабліва, калі тут ёсць лут. Окей. Змянілі напрамак. Не вельмі хацеў гэта перакладаць. Бо я думаў, што тут будзе толькі адзін сказ, тут іх 10-20. Карацей, просто патрэбна было чуть быць мацней, гучней. Да і мацней таксама. Тут яшчэ мімік. Об'ем міміка. Благо. Так, домашняя праца. Тут фотографія. О, камера транслює нас на гэты экран. Скажите, сыр. Мы такие милые. Заўсёды хотел пожадать жадание на камеру.
Не турбуйся. Мы маем куча фотографій нас, не так ли? Фотографії нас? А дзе яны? Апошнюю я бачыў... А чым ты гаворыш, Кеў? Нешта спецыяльнае. Тое, што мы жывем свае жыцці. Гэта выглядае вельмі дзіўна. Нічога. Напэўна, нічога. Ідзем далей, карацей. Мы должны вырашыць гэтыя пазлы. Як это выглядае страшна. Так, праца для обры. Куча кавуноў. Спагетти. О, нет, пакет джема. Спагетти. Что есть спагетти? Полное восстановление здоровья. Але только одному. Ну, навошта гэта патрэбна? Так, зменяем напрамак. Зменяем яшчэ раз напрамак. Так, быццам усё ідэальна. Акрамя таго, што я павярнуўся да начала. Окей, неважно. Окей. Ни разу не памёр ад гэтых ловушек, загадок. Может быть, мне что-нибудь скажут? Нічога нового. Я тут же люстерка. Что ты скажешь? Сколько мне квестов? Есть тое, што мяне трывожыць. Тут няма квеста знайсці базіла. Ну, быць, это і добра. Але знайсці базіла няма і ў выпаўненых заданнях квесту. Калі я спатрэблюсь, ты ведаеш, дзе мяне знайсці. Бярэм пікнік. Нейкі лянотны пікнік. Нічога яны не гавараць. Печально. Окей, просто ідзем у канчатак. Світхард гаворыць, як жа доўга гэта зойме. Я не магу марнаваць увесь дзень. Моя праца патрабуе чакання.
І скончи говорить, дорогая. Мне патрэбна канцэнтрацыя. А што цяпер? Усё, дорогая. Мы скончылі. Напэвна. Моя велизарнейшая разработка скончилась. Робот Свитхарт. А теперь говори. Говори, мой цудовный робот. V2, хи-хи, джи, вы припсы, PG, зижуджить, have, xweb, mcmds, ss, бой. Так, це виглядає так, якби це шифр, це правда. Ну, мабуть, і нет. Учить не вельмі, як тое, што патрэбна. Мабуть, нешта не тое з кодом. Это потому, что ты порушала мою працу. Заместо того, как бы любить, я должна была программовать. Как забить. Не обвинувачивай мяне. Это твой робот. Дякую табе, але я спадзяюся знайсці сапраўдную любовь, якая не будзе зруйнавана калі-небудзь. І ты мяне разочароўвае вельмі велізарна. Я сыходжу. Ну, ладно. Теперь она хотя бы хотя бы не моя проблема зараз. Окей, я упевнений, что гэтыя тры робота заберутся разом. Три Свитхарт заберутся разом. Как меня побить. А, я я крыху позабыла. И она не заплатила мне. Надо споймать ее до того часу, як она сыйдзе. Канчаткова сыйдзе. Ура, я атрымаў склізкую кейкарту. Что-то все... Что это за шум? Штосьці здарылася унізе. Мабыць, патрэбна туды прайсці. О, слайме кейкарта. Ям-ям. Хочаш прайсці ўніз? Мяу. Желатин. Як новы адчуваеце сабе? Окей. Перапынак. Побачымся праз секунду. Усім прывітанне. Маім шановным гледачам. Што такое яшчэ? Промовить. Ну, короче, просто протягиваем. Там, як разумеем, мы ж зараз у нейкам падвале СБУ, бо не ведаю. Навошта мы сюды прыйшлі? І чаму тут так много 500-х каля нас было на працягу шляха?
мабуть, даже не подвал СБУ, а яма с 500-ми. Больше докладно. Короче, и выбирайте, что больше мае сенс. Я буду прытрымлівацца теории, что это огромный подвал СБУ. А потом накидайте теории в комментариях, як это злучить з сапраўдным. Стоп, right there. Ты не можешь покинуть это место, кукла. Лялька. Да, лялька. Мы просто хотим нашу... Мы просто хотим нашу оплату, дорогая. Ты не бачишь, что Марина сумует? Где мои деньги? Где мои гроши, леди? Отдай мне мои гроши. Все-таки эти морские, эти океанские ведьмы. Не может быть, что яны спамали яе у сярэдзіне всего этого. Давай паспрабуем пробежать да яе. Спыніцеся, дети. Мы подкорректуем вас. Вы допускаете большая помылка. Мы не ведьмы. Мы прихильники науки. Это звычайная помылка, боюсь я. Люди боятся того, что они не могут разуметь. Акрамя я спадзяюся, что я ведаю людей, якія думаюць, что мы сапраўды ведьмы. Окей. И что мы шукаем тут? Короче, я спадзяюся, вы разумееце, что тут напэўна павінна быць 3 разных голасы, але ў мяне неяк нос заложен, да і цалкам я не вельмі люблю выдаваць высокі голас. Тому будзе вот ось такой голос для ўсіх. Акрамя гэтага, мы маем велізарныя праблемы на наших руках. Это так. И куда вы все собираетесь? Свитхарт, дорогая. Ты задолжала нам велизарный мешок кламсу. Так, вы 3 голубы. 3 вы 3 дуры, ничего не заслуговываете. Все, что я хотела, так это зрабіць идеальную половинку. Але вы зрабілі але вы зафейлили. Але вы провалиліся у 3 разных шляхах. Тому вы не заслуговуеце своих. Короче, кламсу. Давай-ка этой дети изменить ситуацию.
И куда ты побегла? Амфи, спыни яе. Видочно, что она сбегла просто. Я хочу доложить, что Свитхарт была выброшена. Это добрая речь, что я вам сказал. Бо я боюсь, что я не смогу больше вытрымліваць гэта. Карацей, нет. Он просто говорит, что я не сможу яе павярнуць болей. А таксама, можа, гэта вас здзіўляе, але Свитхарт мае ўсяго 0 кламсаў у кішэні на рахунку. 0. Ніводнага. Што не выглядае неяк няўдачна. І гэта ўсё робіцца крыху. І я становлюся крыху голодным. Яна нас обыграла. Обуляла. Я ведаю, что у ёй было нешта склізкае. What the fuck? Окей. Але не абавязкова. Яна казала, што гэтыя дзеці змогуць змяніць сітуацыю. О, так. В этом выпадку яны сапраўды могуць заплаціць за яе. Якія часці цела мы прададзім першымі? Не будь такой брутальнай, Марына. Я ўпэўнены, што гэтыя дзеці змогуць заплаціць нам не толькі з дапамогай пилы. Так, дорогие. Вам бы лепей иметь велизарный мешок ламсу. Ну, да. Як насчет... Як на конт. Просто... Просто пытаю. Просто... Цікава. А колькі мы павінны вам? Так, давай паглядзім. Так, наступства. А вы задолжали нам 1 000 000 кламсов. Это же 1 000 000? Там 1 000 000. 1 000 000 кламсов. 1 000 000 кламсов. Мы не маем столько денег. Шматкроп'ю. Ну, шматкроп'ю. Не так уж и дрэнна. Амфі за... Зашини выходом. Жорсткай удачи, дети. Вы зайшли у другого, неправильного кита. Кто-нибудь повинен заплатить за ўсё гэта. Я хочу сказать, что тяжкие часы приводят до тяжких вырашэнняў. Не так ли, сестры? О, он такие милые. Давайте... Он такие милые для продажи, не так ли, Молли? Ах, это будзе цудоўным пятомцам. Не трогайте яго. Дайте нам
сысці, мы нічога не зрабілі дрэннага. Ох. Ох, якая бойкасць. Ты пойдзеш да Марыны. Фу-фу-фу. Не, я спадзяюся, я просто продам вось этого. Эй, let me go. Калі дзеці не змогуць нам аплаціць у кламсах, то яны змогуць аплаціць нам сваімі рукамі. Руками и ногами. Но... Да... Склонитесь, дайте мне выйти. Поставьте меня на место. Поставьте, верните меня. Поверните меня. Что за чорт? Ён укусил меня. Успокойся, Марина, фу-фу-фу. Это просто маленький укус. Ты заплатишь за это, Брэд. Брамен. Так, окей. А теперь... Теперь выглядит так, как будто Марина начинает... уводится у працу. Калі наша маленькая здабыча кусается. Чалы выглядает так, как быццам мы должны биться, как выбраться из этого места. Так это вы хотите бойки, не так ли? Шмат часу прошло с моего последнего полявання. І виглядає так, як быццам наша здабыча патрабуе дысцыпліны. Хтосьці павінен навучыць вас дзяцей прылежным манерам. Будьте прилежным. Старанным манерам. Для здобычы вы все такие. У меня есть только ассоциация с огурком. Пераборливые. Не ведаю, что такое пераборливые. Вы такие огурковые. Вы не хотите быть проданными. Вы не хотите быть питомцами. Вы повинны ведать свое место. Так. Коли вы ничего не хотите, это файно. Есть другая опция. Коли вы протягиваете сопротивляться, мы не маем другого выбора, кроме того, как бы зробить вас тром. Кам. Так, тут некий велизарный арт на весь экран. И даже больше. И нават больше. Было больше сенсу, коли бы этот босс был бы разделены, а яны просто все вместе, все разом. Але музыка неверагодна, як я хочу.
вас. Затримати на яє. Увагу. Так, мегафон. Не упевнений, що потрібно кидати у їх динаміт. Мабуть, він наносить і менше урону, чим я так ведаю. Короче, этот файт не вельми тяжкий. Просто потрібно бить их и в конце завязать ульту, как бы меня не званшотнули. Бьют они, конечно, болят же. Але это прикладно финальный босс, а не памятаю, на самом деле. Вроде остальные боссы будут сюжетные. Ну, не сюжетные, а типа квестовные. Як так, як это зовется. Нашему бы хилеру дать бы нечто на хуткость, каб ён мог хилить без перапынку, без ожидания часу, без чакания часу. Так. Просто бьем. Нет, не просто бьем. Ты дай ему обрадає Амури подарунок. Кел б'є так. І Хіра хілить усіх. Вы, дети, такие стойливые, больш стойливые, чым мы жадалі. Ведаеце, што гэта значыць? Час патрабуе сур'ёзных мер. Што такое мер? Там ты мер. Так, я маю так шмат жудоў. Так як я галоўны герой стаў куры. Подарунок пайшоў нікуды. Эх. Так, які б'ем так. Б'ем. Что мне потрібно? Мне потрібно засумовать этих ведьм. А так само мне потрібно завязать Хіра, каб Хіра завязаў нейкі баф на Амуру. Бо будзе не вельмі добра, калі ён памрэ ад ваншоту. Вось, пускай будзе малако яму дасць. Насамрэч, я і так перакачу. Але ўсё роўна яны могуць заваншоціць, калі не павязе. Так, яны пробуюць нешта змяніць. Аб чым я і гаварыў. Вось і ваншот. Атакуем. Окей, яхай.
Няхай образ зависае гэтую хрень. Я завязаю вось гэтую хрень. Окей, пускай я завязаю вось гэтую хрень. А ты завязаешь вось гэтую хрень. Я спадзяюся, это ваншот просто. Я упершыню юзаю ульту. Не вельмі памятаю, ці фіксаваны ў яе ўрон. Сейчас паглядзім. Я фіксаваны ўрон. А я мог не юзаць. Дякуй Богу за яшчэ адзін удар па галоўнаму герою. Минус весь опыт. Які пам'ятаю... Я засталось где-то 1/10 хп зараз. А, чуть болей. Ці перажывелі Амора удар. Павінен перажыць. Цалкам можа быць ваншот, калі я паднапружусь. Не ваншот, а за один ход. Забойство. Окей, Аморе суправился. Кео не получить, не отрымая опыт. Так, вы такие жесткие. Мы не хотим больше трабл. Если больше не хотим больше шкоды. Якая... Якое тяжкое становішча. І чим же нам кормить Хампі зараз? Окей, пойдусь на мыло. До рэчы, галоўныя героі нікога і не забіваюць. Акрамя того, с Фраутмоля. Вельмі важное это забачыць, что никаких боссов мы особливо-то и не убиваем. Забиваем. Что не так с вами? Этот файт повинен был быть як кусок пирога. Спыніў поляванне. Я не упэўнены, что тут есть нейкія больше. Это просто некий нонсенс. Вытягивать это. Я просто хочу знайсці способ выбраться отсюда. Выглядае так, як быццам мы усе наш час прайму прайшоў. Прайм статуса в КС-ке. Больше не пофармишь кейсу на... Не ведаю, что на угол я хотел сказать. Теперь не пофармишь 2 кейса в неделю. Теперь только 1 кейс. Не ведаю. Так. До речі, там теперь и няма кейсу у КС-ки. Там теперь терминалы. Скамные. Ну ладно, сам раньше менее скамные. Але я не ведаю, як з іх можна злутаць. Выйсці ў... Выйсці ў плюс. Бо, як я разумею, гэта цалкам завісіць ад... Ну, насамрэч, гэта тыя ж самыя кейсы, але без рандому. Ну, то есть, по факце тое ж самае. Але іх
іх каштоўнасць, іх кошт прыблізна равен 100 тенге за кейс, то вельмі мала, калі ты хочаш заработаць на ачарадную. Гэта ладно, GTA выйдзе яшчэ праз годзіка 2. Таму ёсць час. Окей, працягваю. Медуза гаворыць, што калі б мы толькі былі 200 лет маладзей. Папярэджанне вам усім. Мой апетит разыграўся. Разгуляўся. Працягваю. Вы гэта не пабачылі, але я трохі... Карацей, у меня не быў адключаны навлок. Калі адключаны навлок, то не працуе хоткей. Таму я не запісаў бойку з Хамфі. І я вырашыў, што это будзе не вельмі, так скажем, па гісторыі, па наратыву, калі вы прапусціце яе. Таму я просто вырашыў перайграць бітву з ведьмамі і прыйсці да сюда. Карацей, вы нічога не пацяраеце, акрамя таго, што, мажліва, я буду лепей перакладаць, бо гэта ўжо другая спроба. Так, шмат, больше. Я не памятаю, чым яшчэ была тут размова, я ўсё прапусціў. Так, Хамфі, мы тебе зразумелі. Молі, пакармі Хамфі. Я ўпэўнены, што я карміла яго апошні раз. Акрамя таго, я потратил все мои кламсы на оборудование для последней працы, для апошняй працы. Я становлюся ўсё галодней, гладней. Я спадзяюся, гук не вельмі ціхі. Окей, тады як наконт цябе, Медуза? Ну, я не ожидала, что придется кормить Хамфи так хутка. Калі я памятаю, гэта твой я прыйшло паведамленне ў Дыскорду. Гэта твой час карміць яго, Марына. Ох, што? Правды? Не, я упэўнена, што гэта твой час, Молі. Твоя чарга. Не ведаю, чаму я перакладаю тёрн как час. Твоя чарга. Я вельмі упэўнены, што гэта чарга Медузы ў гэты час. Ну. Вы усе немного ў траблах. Калі вы не пакорміце мяне зараз, то мне прыйдзецца дапамагчы самому сабе. Не, моя фурнитура. Што ж мы можам зрабіць зараз? Хамфі хоча ўсё праглынуць. Мабыць, есть нейкі у кого-нибудь ёсць план, каб збегчы. Мы і так патрацілі шмат энергіі. Выглядае так, как будто настаў наш час паплаваць з рыбкамі. Йо-хо-хо. Ням-ням-ням. Морская ежа, деликатес.
Хамфі вийшов з-пад контролю. І як ми збегчым, як мы бяжым отсюда? Сохраняй рацию. Все. Здесь есть... Я уверен, здесь есть выход. Окей. Направо. А тут просто для обры. Door is locked. Окей. Налево. Door is locked. Окей. Просто. Door is locked. Рацей виглядає так, якби це там будзе гэты клоны Світхарт. Потым бойка з імі. Іх якраз 3. Як і ведьмы. Як і ведьм. Прабачце за спойлеры. А калі гэта не спойлеры, то выглядае вельмі відавочна, што так будзе потым. О, мои сябры. Вы сёння выглядаеце так смачна. Хамфі, скончы гэта. Ты не дастаткова пажрамшы. Мы обещали, ты обещал. А, нет, мы обещали покормить тебе потом. Ну, вы можете покормить меня зараз. Просто я съем зараз. Час для урожаю. Час для урожаю. Час быть съеденным. Нет, не ешь нас, Хамфи. Мы не хотим быть съеденными. Слишком поздно для всего этого, не так ли? Вы повинны были думать об этом перед тем, как увести мой ротик. Мои вусна. Ням-ням. Виглядає недобре. Чалы. Не ведаю, як нам выйсці отсюда. Не говори гэтага, Хіра. Да, мы не скончым. Вось так просто. Ням-ням-ням. Не патрэбна змаганняў, дзеці. Бо потым заўсёды ежа болей робіцца смачней, калі ты яе гатуеш сам. Вы все просто можете тут чакаць. Бо готовка уже пачынаецца. І ужин пачынае гатавацца. І у меню... і вы у меню. Окей, просто заб'ем яго як можліва хутчэй. Так, что тут? Вось так. Да, пускай вось так. Вось так. Вось так. І ты просто зрабі сябе чуць хутчэй. Крыху хутчэй. Здоровье восстановил Хиро. От кофе. Вы будете ходить першим. Надеюсь, что Хиро хотя бы... Хиро, да, першим будет ходить зараз. Мабуть, лепей будзе перавесці ўсіх у большую злобу, у ярасць. Спрабую так зрабіць.
Печенька 500-му накрошив. Так, усі в ярості. Так, і ще можливо... ввести... Аморы у большую ярость. Дапамогу і падарунка, але я не ведаю, ёсць ли ён і ў мяне. У меня есть падарунак. Амур зноў стаў фуры. Б'юся і на добрым. У яго сколькі засталося КП. Не бачна. Не бачна. Вважаюсь за украінізм. Украінізм. Не ведаю, як будзе. Правильно. Так, какие... Апошняя битва, бойка только пачынаецца. І як вы можете перамагчы нас, калі мы ўсе працуем разам? Правда, і так. Ну, просто... Як яго? Лепей будзе. Просто б'ем яго. Просто б'ем яго. Просто б'ем яго. І ты падхілі ўсіх. У всех. Да. Самрэч это бойка лягчэй за ведьм. Яна просто працяжней. Так, неблаго и таки урон. Надо бы перевести его в сумму. Але эти есть у меня... Мне... Не памятаю, что там. Дае сум. Напэўна, няма. Яшчэ вельмі больно. Калі тебя б'юць, вось так вот. Але крыты дапамагаюць. Дарэчы, мінус Амур. Ну ладно, ён перажыў. Было бы лепей, калі ён з працэнтным шансам перажываў бы гэтай смертэльнай атакі. Был бы вельмі забаўна. Перажывае ён просто першую атаку смярцельную. Так, выглядае так, як быццам патрэбна падхіліць сябе. Бачыш, наогул усіх. Так, целая курица, целая курша. Вось яму мы кидаем книгу. Вось ты пускай будзеш біць. А Хіра, як заўсёды, падхіліць кожнага.
А ось і не патрэбна было хіліць, а неяк не пабачыў, колькі там курыца хіліць. Не мае сэнсу ці хуткі выйти павольна. Усё роўна змаганне толькі вядзе ўніз, у глыбіню. Ён просто дае нам энергію для працягвання змагання, працяжэння змагання. Для працягу змагання. Тут фіксаваны ўрон, якого амаль няма насамрэч. Так, накрышыў хіра ўсім пячэньку. Атака, няма урону яго. Тому працягваем просто біць яго. Як жа круто, што моя звычайная атаки носит больше урона, чем ульта. Адбылася склейка. Не ведаю, сколько гадзін прошло, але з пачатку запісу прайшло 10 гадзін і ўжо ноч. Карацей, печалька. Сумно. Окей. Стоп. Я пакуль отойду. Яшчэ адна склейка, карацей. Так, все, сапраўды працягваем. Напэўна. Так, ён тут нешта гаворыць. Перакладаць не буду. Не буду. «500 урону, звычайная атака. 500 урона. Так, вы ніколі не збягіце з маіх кішок. Я будзе кішкі. Так и будет кишки. Бессэнсоўна. Як мы можам збегчы, калі Хамфі працягвае нас паядаць? Амору, я напужана. Як мы увайшлі ў такую ситуацию? Так, не хвалюйся, Обры. Пройдем праз гэта. Нават калі мы бо мы выходзілі з яшчэ больш блізкіх сітуацый дагэтуль. Так, мы
Мі-мі-мі. Гэта ўжо прыблізна 5-й перапынак. І прычым кожны на прыблізна гадзіну. Карацей, момаць вы гэта не пабачылі, але тут все склеена. Вельмі так. Вельмі так. Ах, ладно. Карацей, просто паспрабую працягнуць. Хаця б яшчэ на некалькі хвілін. Так, мы не можем сдаваться зараз. Мы не можем. Мы не можем... Як будзе здавацца? Мы не можем спыніцца зараз. Мы все павінны знайсці выхад адсюль. Што за прызракі нейкія гуляюць? Так, Амуры лідар. Окей. Апошні бой. Апошні файт. Сапраўдны босс толькі пачынаецца зараз. Збегчы нельга. Усе разам б'ем. Подножка. Эх. Так, усе атрымалі па 10 тысяч экспы. Усе сталі крыху мацней. І ўсе, як разумееш, зараз выйдуць з кіта праз адну з отверстий, праз адну з дзірак. Як там запіс? Запіс ідзе добра, мабыць, а я яшчэ паціраўся ў альтаве. Измерение альтаву изучено лишь на 10%. На 3%. Я не памятаю сколько. Короче, Саша 3%. Як же круто быть популярным стримером, яким уже просто... Нет, не даже не стримером, а популярным блогером, который просто снимает тиктоки, якія... У меня няма тиктока, я ніколі не качаў тикток на свой телефон і кампутер. А я спадзяюся, што контент там нейкі па тыпу Orovo 667. Такие ёсць мемы. Я так понял, что я не веду ни одного мема с тиктока. Есть мемы с тиктока, кроме 667. Стол Алексея Навального. А стол Алексея Навального это тиктоковский мем. Карате, горло головой. Ну, карате разумели, о чым я. Так, Амфі працягвае. Ну, все пайшло не так гладко, як я думаў. Насамрэч, я адчуваю... Я крыху спазніўся. Ой, стаміўся. Адчуваю стамленне. Я разважаю, я думаю об том, чтобы взять невеличкий перапынак. Добра. Это было близко. Так. Ніколі не трэба, не патрэбна недооценивать голодный желудок. Это было сапраўды страшно. И калі бы вы знали, что... Але, по крайней мере, мы усе разом. Так, усе разом. А кого ж мы забыли? Кого ж мы забыли? Некого чайла под назвой... А як там его звали? Шилд? Не, Шилд это... Шилд. Шилд некий другі хлопец. Не памятаю, короче, крацей. Так, що ми зараз будемо робити? Я не упевнена, але ми ведь нечто шукали. Так, Хіра об этом говорил недавно. Да, мы шукали Sweetheart, але
Быццам сітуацыя вырашылась сама. Я вельмі ўпэўнены, што тут ёсць нешта яшчэ. Обры, ты заўсёды турбуешся аб чымсьці бессэнсоўным. Давай, мы павінны проста зрэлаксавацца і насалоджвацца самімі сабой калі-небудзь. Тру. Я сапраўды вельмі перапрацавала. Ура! Упершыню запіс дліцца не 3 секунды. Нет, не упершыню, а першы раз за дзень. А мабыць, цей файл уже длится 40 часов. Зараз посмотрим. Окей, подбираем литерку. П'ем чай, п'ем гарбату. Было б класна, калі была бы у беларускай мове дэфініцыя паміж гарбатай і чаем. Гарбата — гэта травяной чай, а чай — гэта чай. Але такой дэфініцыі няма. І прыдумляць я не хачу. Не далі зайсці ў дзірку. Але мы взялі ўсе гэтыя літаркі. А яшчэ, спадзяюся, запіс ідзе. Окей. Паведамленне тое. Паведамленне ёсць такім. Прывітанне ў чорным месцы. Окей. Як я разумею, мы скора прыйдзем у дупу негра. Так, памерлыя дзярэўя. Насамрэч, іх тут столькі прыблізна і было. Так, вось тая самая дупа негра. І быццам яна пашыраецца. Карацей, падлога згніла поўнасцю. Барак згніў. Але там нікога не засталося, акрамя нешта. І я не умер, я хачу казаць, што Базіл там таксама ёсць. Але, мабыць, Базіл і ёсць той самы негр. Насамрэч, гэта добрая тэорыя. Калі так. Я спадзяюся, запіс не лагае. Бо... Дзе? Я бачу, што запіс не лагае, у меня 77 FPS. Так, ідзем у дзірцу. Я казаў бы, даже валімся ў дзірцу. Так, што тут ёсць? Тут нейкі чорна-белы мір. Так, тут баця наш. Ідзі адсюль, ты не мой сын. Окей, тут баця стаў лесарубам, лесавіком. Чаму яна не падае? Чаму ты не хочаш упасть? Окей, пасля гэтага ўсё зразумела. Наш бася стаў лясным жыцелем, пайшоў фарміць крыпоў, каб павярнуцца з радыкам, не ведаю, на антымага. Але штосьці произошло не тое. Штосьці не атрымалася. Я вельмі, насамрэч, баюся, што запіс не ідзе.
Бо у мяне нешта такое адчуванне, што запіс можа лагаць, таму што я некалькі праграм запусціў, якія нельга закрываць. Нельга як бы закрыць, запыніць. Так, ты прыйшоў сюды, каб пашукаць праўду. Кожны раз твои падарожжа раскалываюцца на асколкі. Але твоя падарожжа блізіцца к яго завяршэнню. І ты заўсёды быў тут, але павяртаўся назад. Праўда? Праўда, яна застаецца той же самай. Окей. Идем. Так, путь да праўды быў тут аднойчы, але ён цяпер зруйнаваны. Ён быў пераведзены ў маяк, які знаходзіцца на пірсе. Потым бібліятэца, якая была ізгнана у падзямелле, у данжан, і пасля ўсяго стары свінарнік, як амбар, свінарак, карацей будзе свінарак, стары свінарак на далёкай планеце. І ўвесь гэты час было сердце у балотах Полесья. Окей, тут некая легенда про Данка рассказывается, поведомляется. Пробачьте за то, что я альтабуюсь, и вы не можете почуть то, что там говорится на заднем фоне. За литру F у беларускай мове отправлять в яму с 500-ми. Не маю сэнсу, колькі ты разоў быў тут. Шлях за перакрыжаваны. Кветкавы чаў. Ты ўжо знайшоў яго. І твоя каштоўная сястра Мары. Яна будзе заўсёды направляць цябе да яго. У меня уже няма квеста. Все по другому шляху пайшло. Нават свяшчэнныя ракушкі працянуцца эвалюцыянаваць. І кожны раз яны будуць адрошчваць крылля і улятаць бліжэй да сонца. Бо гэта іх прырода. І ты насамрэч гэта і так ведаеш. І ты будешь нести их до яйной могилы. Круто. Смерть может быть тут и не небяспечнай, але памяць іх нікуды не знікла. Мноства разоў твои сябры сустракалі не вельмі ўдачлівы фінал. Тым не менш, яны прыбывалі зноў і зноў, бо паляванне працягваецца ў гэтым міру. І калі ад іх застануцца толькі косці, застанецца агромная чарваточына тут, якая вядзе ў дастаткова глыбока. І потым становіцца нічым. Ты пазабыў іх, але яны заўсёды просяць аб тваёй дапамозе, аб тваёй аб тваёй хлапоце, не ведаю. Іхнія душы
нічога не ведаюць, акрамя таго, як крычаць раді дапамогі. І чаму ты такі і чаму табе іх так шкада? Или наадварот, чаму цябе іх так не шкада? Твоя каштоўная сястра Мары мела дрэнныя калені. Какой к чёрту медведь? Карацей, тут нейкая отсылка на произведение Шекспира «Зимняя каска», где ниоткуда является медведь. Спрабую перавесці так. Ты павінен не быць медведзем для яе, каб памерці зноў. Таму, што яна дала табе бяспечнасць у якасці пікнікавага кошыка. Пікнікавага кошыка. Бо гэта яе натура. Знікаць, каб абараняць цябе. І калі яна гэта робіць, яна будзе пакуль яна гэта робіць, яна будзе зноў жа і зноў жа знікаць і паявляцца зноў, каб. Карацей, з яе бессмертнай душой. Яе бессмертная душа стала пракляццем для яе. Душа осигнет. Душа прызначана тваім сябрам. Разбіта на кавалкі і павінна быць абаронена. І яны павінны быць абаронены. Таму ты павінен заставацца у міры мару. Пакуль шлях да праўды бліжэй. Твоя цудоўная комната. Карацей, твоя цудоўная комната бліжэй да праўды. Але не зможаш ты, як у прошлыя разы, закапаць усё гэта. Але я спадзяюся, у цябе ёсць. Я спадзяюся, што ты ўсё зможаш зрабіць, і я веру ў цябе. Як жа я недакладна пераваджу. Але хто тут перакладае? Правільна, я. Так, ты ведаеш ключы для другіх измярэнняў. Яны. Дзякуй. Так яны розныя заўсёды. Але адчыняй тую ж самую дзвер. У канцы твайго падарожжа яна будзе весці да страдання. Але калі ты не сустрэнеш з гэтым, ты не зможаш пайсці далей. Гэтая форма не паказвае сапраўднасць, бо яна паказвае толькі злобу. Тым не менш, ты не пабачыш гэта, пакуль ты не паб'еш гэта. Калі твои взаимоотносины становятся токсичными, я не ведаю, туманныя,
яны пераносяцца ў форму нападобие густого туману. Ты ведаеш, калі гэта здараецца? І гэта здаралася ўжо... Ну, мы бачылі густы туман, сапраўды, у гэты час. Павяртайся да тудага, дзе праўда была перароджана, каб сустрэцца у сердца Полесся. І кожны раз, як ты гэта рабіў дагэтуль, паспрабуй перапісаць сваю будучыню, перапісаць свой лёс. Тут нейкі сюжэт пачынаецца, нейкі амаш на Алана Вейка. Не ведаю, чаму тут мне так кажется, але тут як быццам такі вось прыём аднолькавы з Аланом Вейкам. Аб тым, што будучыню... Я не ведаю, насамрэч, можна ли перапісаць тут будучыню. Потым узнаем. Але ў Алана Вейка не вельмі атрымліваецца. Будешь ли ты прокляты, каб паўтараць гэты цыкл зноў і зноў жа? Или ты нарэшце зламаеш яго? Изучай гэты мір, пакуль ты можаш, дрымер. Пакуль нічога не застанецца. Ну, як я і казаў, это мы уже бачылі. Нормально так и так. Дайте пройти. Окей, просто сейвимся. И карцей сохраняюсь и скончиваю запись. Побачимся праз секунду. Усім тым, хто пачаў глядзець сярэдзіны відоса або з канчатку, або з просто рандомнай даўжыні, прывітання. А тым, хто сапраўды гэта глядзіць просто з першай хвіліны да апошняй гадзіны, тым спачуваю. Працягваем просто. Тут цалкам засталося только доп-квест і фінішная прамая. Насамрэч, яна не фінішная ніякая. Для яе там яшчэ ідзе контент, які я не ведаю насамрэч. Далей ідзе. Так, Что засталося, карацей? Надо паглядзець у мары. Так, патрэбна знайсці ўсіх прывідаў. Патрэбна знайсці падарунак Палме. Это яшчэ гэты квест на забойство ўсіх хіндусаў застаўся. Это что за квест? What the fuck? Какого черта? Я слышал сказки об том, что старый пустый дом на поўдзені ад плашадкі. Я спадзяюся, слухи об старым пустым доме на поўдзені ад плашадкі. Я спадзяюся, калі ён сапраўды пусты, хе-хе-хе. Чому я с таким тваром хорні гэта гаварыць?
Меня тревожить. Окей, нічого хацівного, як заўсёды. Жанчына заслугоўвае смерці. О, тут якраз таки гэта туман, про які нам казалі. Я уже не памятаю, почему, что гаворыць гэта туман. Як я разумею, туман... Туман не працуе як тэмпаральны дождж. Death Stranding. Так, пачакайце. І все кветкі засохли быццам. Нам жа лепей. Нам не лепей, бо яны засохлі як до кінца. Тут здесь есть гриб. Что такое? Нет, не гриб, а... Не ведаю. Кокон, яким можливо разрубить. Что такое? Прям вельми не памятаю, где он. Яшчэ аб мне ўсе б'юцца. Будь, калі я вот так зраблю. Мабуть, гэта кокон тут. Абы тут нешта змянілася. Я атрымаў здольнасць да плавання. Я стал крыху лепей, але я все равно не могу тут нічога зрабіць. Так і засталося бессэнсоўным месцам. Нет, это не вельмі бессэнсоўнае место. Памятаеце, там быў нейкі рассказ про маяк на пірсу. Такой пірс видно, а где маяк? Маяк, напэўна, мы побачым потым. Мабуть, ён дзесьці ўнізе. Ці яшчэ не стаў празрыстым. Ой, наадварот, яшчэ застаецца празрыстым. Малады шрум. О, нарэшце я освободился. Цудоўна. Вось мне гэта падарунак ад мяне. Так, я атрымаў данделоне, чтоб гэта не значило. Цудоўна. Кветки. О. В виде персика. Як быццам яны должны разбіць гэтую скарлупу. Чамусь так не працуе. Не ведаю, што яшчэ такое зрабіць бы. Пойдем просто до станции Плутона.
І там будзе бачна, куди ісці далей. Так. Іншазем'е. Помаранчевый оазис. Болото Полесья. Неведомый лес. І дастаткова глибока. Спробуємо. Дастаткова глибока. Помаранчевый оазис, короче. Там ёсць шмат чаго зрабіць. Окей, ён троліць мяне. О, ты хто тут є? А, нет, тут гэты чаў тут быў. Дракон. Шмок. Так, окей, я говорю тоже то же самое. Это и молодых рыб. Атрымаў вірпоў нейкую кость. Жаданняў. Всем удачи. Как-то, як быццам, вам не тое, што патрэбна. Так, скульптура из песка. Охотник из лайна. Так, если тут была зверь. А, и так само тут есть прыгает. Куда я збираюсь? Моя память не такая добрая, як быццам. Окей, ну і говорить то саме ж. Окей. Я пойду в буфет. Потом. Так, і апошняе, што тут трэба зрабіць, гэта ось сюды пайсці. Атмосфера на высоте. Раубен. Сапраўды, дзе робіць добрый сок. Зараз мы яго паспрабуем. Все атрымалі перманентныя 5 соку. Так, дышы лёгка. Час, каб гэтыя мозговые мускулы рабілі некалькі мелодый. Welcome to Чивили. Некая тут халтура у гэтым палацах, у гэтых памяшканняў зроблена разбрабам. Нічога тут асабліва і няма. Ніякіх ворагаў. Только плюс 5 перманентных. Так вот тут были. Окей, я правда будет шукать его. Этого бутона. Где же он может быть? Что
Бачите мою люстерцю. Нічого нового. Ах, просто идея. Мабуть, тут нічого змінилось. Окей, я так і не знайшов нечто спеціальне. Так я розумію, як це буде у лабіринту. Лабіринті. Эти два дауна тут так само засталися. Так, тут телевізор. Який, мабуть, потім буде коштовним. Кажется, як быццам сумісти по доп-квесту, пакуль не мае сенсу ніякого. Бо особливо тут нічого і нема. Такого ось. Так, это чао. Як з ним поговорити. Хауді хо. Хочеш зробити мені замову? Мне потрібно засмактать это у концы этого унизе я не смогу достать. И это я абсолютно сбиваю меня. Окей. Новый квест. Нельзя бегать. Окей, я охладил. Поднимаемся и говорим с ним снова. О, мы должно быть те, кто погладили мои яйки. Не ведаю, что это такое идж. Это много. Возьми это. Я маю завжди множество этих речей. А я отримал твердую шапку. Так, оставайся без специи. Я, правда, не могу тебя отблагодарить достатково. Круто. Я отримал тяжкую шапку. Питання где она? А ось я. Всього 6 ахови. Что у меня по этим предметам, артефактам? Так, ну тут як быццам добра все. Это кастовый артефакт. Тут як быццам... Можливо, нечто лепей поставить. Можливо, что-нибудь больше. Ну, по типу плюс 30 здоровья, или... Тут есть некая хрень, яка ускоряет тебе у воде. Как бы это мало некий сенс. Тут нема воды ніякої. Все ігри. Хотя выглядає так, як быццам, мабуть, я тільки могу им оружие змінити. Правда, тут есть новая зброя.
пускай Кіл вернецца да того ж самого білду. Так та асабліва нічого няма. Там пускай Кіл вернецца да другого билду. Хотя пускай застанется за скоростью. Это особливо ничего не изменяя. Окей. Плюс ты плюс 5 урона. Урона. Конечно, не туда иду. Просто прочекал. Окей, ладно, пойдем по сюжете, наверное, напевно. Особливо, коли они будут нападать вороги. Эх. Ой, не то я зробил. Окей, невеличкий перепинок. Раз, два, три. Як заўсёды, перапынак працягнуўся некалькі гадзін, і ўжо, як заўсёды, ноч. Але я выпіў кавы. Таму, мабыць, я буду не такі стомлены. Не ведаю як. Не ведаю як яшчэ так абазначыць. Каб было добра зразумела. Толькі я трохі падзабыў беларускую мову, бо патрэбна, ну я не ведаю, часоў 4 запісу у дзень, каб памятаць усю граматцу. Я, конечно, хотел бы побольше бы снимать для вас записаў, але не вельмі атрымліваецца. Першую частку, бо я лянотны хер. Карацей, не памятаюць, што мы павінны зрабіць яшчэ. Я хацеў пайсці ў оазіс. А мабыць, мне не патрэбна ісці па сюжэце. Я так зразумеў, што там же яшчэ застаўся лабірынт. Карацей, я пакуль пафарміў вопыт. Это не вопыт, а як оно завецца. Як будзе вопыт по-беларуску? Перакладчык. Вопыт. А, досвід. Окей, пойду атрымліваць досвід. Я, як заўсёды, спадзяюся, гук добры. Калі ён б'е вам па вушам, то можаце напісаць у каментарах. Мабыць, я гэта пабачу і выдалю відосы з YouTube. Окей. Ёсць у меня нейкая лыжка. У меня ёсць лыжка. Ох, тут не вельмі зразумелы лабірынт, так скажем.
Просто збегшим. Просто збягаем. Быть тут. $1. Просто збягаем. $1. А сподіваюся, ви просто скіпніце до того моменту, як я найду гэты прах, як што мы нарэшце нават ішчым. Нарэшце ішчым. Шукаем. Угу. Патрэбен ключ. І тут яны застаюцца. Далей сядзець у яме. Не гэта выглядае не вельмі. Корн. Где же яно можа быць? Тут, конечно, все равно дается некие так скажем, добрые рэчы. Але яны як быццам у такі момант не патрэбны. Можа, мабуть, там? Нет, томат. Бессэнсоўна. Не атрымалася збегчы. То, наверное, таксама нічога не робіць. Окей, яны добрыя. И все, лыжка рассыпалась. Песок. Так, купляем яшчэ одну лыжку. І спрабуем яшчэ. Окей. Мабуть, вам нешта паведаць, калі мы тут займаемся нейкай дурностью. Что я могу вам поведомить? На какие подеи здарыліся недавно? Так. Пауза прайшла. І гэта не пытанне. Так, я хотел... О, першая же яма і адразу ключ. Выглядае неяк... Небяспечна. Фэнкелфозил? Что такое фэнкелфозил? Что такое фозил в принципе? Што бывае, калі ты некалькі дзён не
Размаўляеш на по-беларуску. Так как я не загуглил, что такое фойзел. Зараз загуглю. Выкапень. Окей. Я знайшов некий выкапень. Чтобы это не означало. Еще один ключ. Это у нас... Только не яби. Что ж меня трусик не съел? Трусик не съел оба. Иди отсюда. Как там гук? Гук добрый. Напевно. Тут некий босс. Нема ніякого босу просто. 5 могилок. No. Game over. Окей. Як я розумію, я отримав то, що потрібно для квесту. Тому йдемо до квестодавця. Квестодавки. Як я пам'ятаю. Ага. Так. Так, мисс Палмі клопотится об усіх нас. И она, заправды, такая клопотливая и возлюбленная. Я сподіваюся, что я ей смогу подарить нечто специальное. Вау, это Thank you, Фозил. Я ніколи гэта не бачыў дагэтуль. І гэта павінна быць цудоўным падарункам для мисс Палмі. Окей, даем ей гэтую хрень. О, ты даеш мне? Дякуй табе. Я... Окей, я положу гэта ў камін потым. О. Стоп, яна знайшла гэта ў каміне. Яна знайшла основкон токен. Окей, яна будзе так рада, калі атрымае thank you, Фозил. У меня было нема квеста больше. Окей, нема квеста больше. Выглядае так, як быццам тут все зроблена, што можліва зрабіць. Нарэшце падзеі, якія адбыліся нядаўна. Калі гэты запіс вядзецца, по-моему, як я разумею, Іран ударыў па другим арабским, другим странам Ближнего Усходу. Як я разумею, там по усім странам Ближнего Усходу. Але вся увага за Але вся увага заострена на Дубай. Я там глядел канал Zero. Такі польский канал. Там просто первый комментарий, что Дубай то не Польска. Польска толькі польска. Карацей, не атрымліваецца з мяне паляка. Паляшука, толькі атрымліваецца паляшук. Карацей, там першы каментар, самы залайканы, тое, што навошта нам гэты Дубай, калі ёсць Польша.
Это я розумію. Ось це правда. Націоналізм. Может быть, они не вельми докладно вам обвесить мысль. Я просто мне гэта позабавила вельмі. А я насамрэч тут нічога дзіўнага гэта і няма. Але гэта як быццам нейкі рэсентымент ад палякаў да больш успешных, как будзе успешных, больш паспяховых палякаў. О, яшчэ адзін ключик. Дынаміт? Яго можна, мажліва, фарміць? Нічога сабе. Окей, снова уже дошли до апошняга ўзроўня. Окей. А тут нічога няма-то. Ямато кудасай. Окей, спробуем забить курицу. Так, мне патрэбна кава на Кео, ой, на Хіро, каб ён змог хіліць. Что? Яна просто знікла. І што вы тут рабіць? Я не вельмі разумею. Апошняя комната, у якой нічога няма. Разочаровываю. Окей, пойдем до низу. Литерка? Что рандомная литерка? Чому б ні? Випадкова литерка. Так, я не могу сбежать. Минус обры. И минус лыжка. Окей. Хопить на сегодня этого лабиринту динозавров. Так, и сколько там литров засталось? Это была литерка X. И на пратапошнее. Тут некий висельник повешенный на пиротей просто под литерками, да, додатковыми. Окей. Все гэта ні аб чым не гаворыць. Асабліва мне. Окей, пойдем заберем каву. И пойдем по сюжете.
Так, нам... Сюди. Каб забрать каву. Можливо, засейвиться. Можливо, у меня есть ще сор. Меди. У меня есть меди. У меня есть бутыльки. Бутылька. Так, скип. Так, нічого не засталося. Так, тут нечто говорится об капитане Спейс боя. Окей, с капитаном Спейсбоем мне что-то здаралося новое. Скажешь? Так, ничего не говорить. Окей. Короче, мы скоро сустранимся знову з капітаном Спейсбоєм. Як я розумію. Ну, мабуть, не скоро, праз некалькі гадзін. Але калі вы будете гортаваць, пераматваць видео, то вы быстро найдете. Так, дайте каву. Куда я пошел? А, тут два увахода. Правда, два увахода. Чомусь. Чому так? Просто нейка недоработка. Недоопрацовка. Разрабов. Виглядає так. Виглядає так. Так, што яшчэ можліва зрабіць? Потім просто спробуємо прочнуться у Real Life. Я мав на увазі у ігри, у гульні. Окей. Тут новый плакат. Я на гэты плакат не глядзеў. Я там уже был. Я попробую прочнуться. Мабуть, есть нечто новое у лампочка. Лямпочка. Лямпочки нічого. Котик. Котик, як завсёды, меня троллить. Мабуть, у
Дзённікі. Дзённікі таксама нічога. Так, разе пачынаюць. Я не вельмі упэўнены, мабыць, я ўжо глядзеў. Не памятаю насамрэч. Нічога нового. Так, выглядае, як быццам нічога нового. Окей, ідзем па сюжэце. А то я марную шмат часу, каб паспрабаваць знайсці нейкія сакрэты. Іх і няма насамрэч. Так. Бырэй, хутчэй. Так, бярам іх. А стоп, я магу без іх прайсці сюды? Не магу. Эх. А стоп, я ведаю, куды я яшчэ магу пайсці. Ніякага сюжэта не будзе. Я ведаю, куды можаш его пайсці, і гэта той самы мастак, про якога мы ўсе пазабылі. Так, где тут мастак? Ось тут. Чыловая музыка. І не вельмі чыловыя могілкі, не вельмі чыловыя трупы. Вот тут нейкі квестадаўца, з тобой гаварыў. Окей. Это нешта новае, як я разумею. Так, это парень выглядае неяк патаемна. Паглядзім, што ён злавіў. Шэдзімуль. Я вас, мабыць, ужо заўсёды ведаю. Мабыць, я вас ужо ведаю. Мы спраўдмолі вельмі інтэлігентныя і высокафункцыянальныя істоты. Умнейшы з усіх нас маёр создаў дэвайс, каб дапамагаць спраўдмолям у іх працы. І каб яны маглі быць больш вынослівыя, чым гэта было мажлівым. Легендарны дэвайс быў скончаны, і ён змяніў увесь сучасны свет. Ён завецца бэд. Краватка. Ложак. Ложак? Што гэта значыць? Не задавай пытанняў. Дай мне бэд, і потым мы паговорым. Выглядае вельмі проста. Я не ведаю, што і казаць. Ён выглядае мерзотным. Жудасна.
і не вельмі і выглядае так, як быццам ему не стоит давяраць. Просто, может быть, мы дадим ему бэд и поглядим, что опынется. Ну, калі ты так думаешь, Хіра. Але есть нему нешта у ім нешта, што нешта, што цярэ мяне. Цярэ. У меня няма бэда. Я не ведаю, где знайсці бэд. Але я ведаю, што я магу спрабаваць забіць тут нейкага ворага, якога дагэтуль я не мог перадолець. Мабыць, у яго есть бэд. А вот нет, стоп, тут бэт есть у майора. Так. Апошнюю ноч я прасіў яго зааналізаваць эфекты моей апошняй распрацоўкі The Bet. Я ожидал пачуць результаты. Я спадзяюся, ён не робіць тое, што ён робіць. Окей. Карацей, ён не ведае, где знайсці бэт. Мабуть, он ведае, где знайсці бэт. Всего 1100 урона кожному. Что за хрень? Полнейший. Ту-ту. Бейте яго, мои дети. Окей, у него и так шмат знілась броня. Ахова. Оборона. Что? Он нанес мне 0 урона. Как так здарилось? А мне же лепей. Выглядаў я таким ён цяжкім. Ах, это просто нейкі чмобік. Звычайна. Ой, что я роблю? Нешта калі ён сумны,
А вот та и не атакує. Опыт з нього випало як справжнього боса. Кіра отримав міс Мірайс. Що б це не значило. Міс Мірайс. Загипнотизовать. Окей. Вот это будет лепить, чем массаж. Так. Кавуни, як завсюди. Кавуни, до речі, з добрими хілками, так-то. Окей. Мабуть, десь тут все ж таки есть бет. Альбо. Такі. Так, эта тренировка зробила меня вельми голодным. Мне б некалькі тофу зараз. Так, давай отдадим йому тофу. Мне сапраўды есть потреба у гэтым. У звороток я отдам тебе посессион. Мое самое волдальное корректив, мое самое каштовную, то есть самое каштовное, чим я володаю. Бяры гэта і берагі. Велізарны эрхорн. Сухтен. Такое. Прачынае спячых справдмоляў. Абы ты спячы справдмоль. А не, я забачыў спячого справдмоля. Ик. Ты кто? А, не, я спозднился. Должно быть я. А, не. Я пераспал. Але справдмолі не могут пераспать. Это бэд. Яна велізарная, мацнейшая. А вот мабуть, вельмі нашмат мацнейшы. Ты лепей расскажи бате об этом. А не, стоп. И он расскажет бате об этом, не я. Окей, идем до бати. Батя, я тут. Всеми богами. Где ты был, сын? Я боюсь, але я маю некалькі жудасных новин. И у чым сэнс их? Ты можешь мне рассказать усё? Апошнюю ночью я тестовал бэд и
Я распал. Не можа быць. Калі ты гаварыш, што гэта праўда, тады усе мои даследавання, разработка бэда, все гэта мае велізарную моц. Паглядзім. У маёй тэорыі бэд павінен памагаць сапраўдмолям маць добры адпачынак і падвышаць прадуктыўнасць на ўвесь дзень, але выглядае так, як быццам яна заставляе сапраўдмолей зніжаць прадуктыўнасць насамрэч. Патэнцыял бэда такі велізарны, але зараз рызыка такая вялікая, такая велізарная. Усімі багамі. І што ж мне цяпер рабіць? Не магу распрастраняць такую небяспечную тэхналогію па ўсяму свету. Бо, мабыць, настане час, што ніводны жыцель не прачнецца ніколі зноў. Эй ты, дзіцё, возьмі гэты бэд і нясі яго далей. Куды-небудзь. Мы не патрэбны такой моцнай. Не патрэбны такой моцы. Так, я атрымаў бэд. Окей, што ён гаворыць яшчэ. Але мне было прыемна ляжаць у бэдзе. Сапраўды так. Мабыць, гэтая тэхналогія ўжо дасцігла свайго максімуму. Няўжо мои глаза падманваюць мяне? Не магу паверыць у гэта. Гэта сапраўды бэд. Сапраўдны. Добрасумленны бэд. Так, я паспрабую гэта завязаць. Што ты робіш? Мы дапамаглі тебе, а цяпер дапамагі нам. Воу. Адкуль усё гэта? Откуда такое стаўленне? Не выглядае так, як быццам я падманваю вас. Цяпер вы не не пачуеце ад мяне гэта, але раней я верыў, што я бачыў сапраўдмоля з велізарным ружовым бантам, роючым у кішэні Пэсі. О не, сапраўдмоль з большим ружовым бантом. Это же Роза. Только не Роза зноў. Амур, мы павінны знайсці рэч Пэсі. Не гледзячы на ўсё. А где мне знайсці Розу-то? Окей.
Окей. Чому тут такий величезний діалог? Пойду засейвлюсь. Окей, нічого я нам не говорить. Тут залатали дірку. Тернелька спрыгнуть в бібліотеку. Ну, і цалком-то і ніколи ніяких було. Кроме такого разу. Окей. Спробуємо ще раз зайти к этому, как его звать, мастаку Рококо. О, вы повернулись. Поглядите на мой найлепший, на апошні шедевр. Ён уже у этом что? Рамцы. Картина называется Неназванная. Я только починаю, дай мне перепынок. Колькі будзе стоить наступная картина? О, ты счастлив. Ты ведаешь, что мои навыки становятся больше здольныя, калі мои навыки становятся больше здольными, так само моя цена подвышается. Теперь это будет стоить тебе 5000 кламсов. Окей. Гэта ён заслуговуе гэтыя грошы. Але я, мабыць, лепей ён бы рысаваў НСФВ арты. Здаецца, што апошні арт будзе ў такім жанру. Так, окей, я тебя не разочарую. Окей. Нічога з залозамі нема. Окей, уже так і быцца на гэтым усё. Паішчым яшчэ розу сярод усіх гэтых сілюкоў. А вось і розу. Яна сапраўды ў вёсцы. Роза, твоя джига, якая, чорт побери, джига. Окей. Все вырвалось наружу. А чему вы здесь? Я такая злая. Уходите. Дякую табе, моя дорогая Светхарт, збяжала з бавоўным капітанам Спейсбоем. Зноў жа. І Светхарт была так блізка. Але цяпер яна падарожвае сярод галактик зноў. Ідзе мне цяпер знайсці яе. Ты ведаеш, як навучыцца лятаць? Гэта сапраўды... Я не ўпэўнены, што мы ў гэтым задзеяны. Роза, мы ведаем, што ты рабавала Пэсі.
А теперь повертай украденное. Вы снова... Вы хотите забрать мой Sweetheart Merchandise? Я знайшла його. Справедливо и прямо. Так что я это знойденные речи. Так, не хвалюйтесь, шаубы. Мы сможем в этом справиться. Хей, Роза. Чому б табе не спробовать нечто... Не хочу это и слухать. Я видно, что вы хотите отобрать мою найкаштовнейшую речь з моей коллекции. А теперь вон з моего дома. Стоп, вы просто вон з моего дома. Так. Поговорим еще раз с Шэдди Морем. Роза складаная особа, так? Она заўсёды такая. Так. Возьми гэта и покажи ёй. Мабыць, она не откажется, и ты сможешь атрымаць тое, что патрэбна. Теперь оставь меня с моим бэдом у спокое. Так что я нарэшце атрымаў. Окей, просто конверт з нейкім прошлым, нейкім з мінулым Розы. Так, повернуўся зноў. Ты... Амус. Что такое амус? Забавляешь меня. Такие... Такие бесплодные... Такие бесплодные надеи. Намаганні. Мозг трохи не працуе, каб перакладаць усё без перакладчыка. Так, крыху назад. Я разбяруся з ёй. Пачакай, Кел. Роза сапраўды заставляе шмат болі. Але, мабыць, мы маем сур'ёзныя праблемы з выкарыстоўваннем блэкмейла на чорнай почты. Гэта азначае, што... Эй, Роза, паглядзі на гэта. Так, Кел вынул ўсё з чорнай почты. Чорнага паведамлення. Откуда ты гэта дастаў? Адкуль ты гэта дастаў? Я змяніла свою опинию. Гля ласка, сэр, вы можете рабіць, што вы хочаце. Я буду крыху вежливый, як будзе вежливый. А ветливый
А так, вы хотели Рэчи Песа? Песа? Файно. Забирайте, это ваше. А теперь повертайте мне чорные повідомлення. И худшей. Так, мы затрейдились. Так, теперь мне потрібно сысці з моего дома. Як можливо худшей. Ці гэта... Вы, мабуть, гэта і хотели, не так ли? А теперь сыходзьце. Сыдзі? Окей, я, мабуть, і сыдзі. Але на наступны дзень, мабуть, праз экран прайсці. Я сапраўды сышла. Фламінга нічога не гаворыць. Дзе Роза? Ну ладно, потым знойдзем. Так, квест кончен. Скоро будет кончен. О, ты знайшоў яго, моя каштоўная рэч. Так, а я не паглядзеў, што гэта было. А, ладно. Будем невядомасці, што гэта была за рэч. Дзякуй табе. Я гавару зноў. Ага. У павяртанні да... Узамен за твою адвагу я даю табе ультыматыўны падарунак. Што ж гэта будзе? Бюст Світхарт. Як я разумею, яго можна... Это зброя нейка. Так, окей. Атрымлівай шчасце до кінца сваіх дней, дзён. Што яна яшчэ гаворыць? Окей, яна хоча сидзець са Світхарт. Точнее, каля Світхарт. Але быццам яна несвядома. Не aware. Так, і що ж такое бюст Світхарт? Бюст Світхарт. Окей, бюст Світхарт гэта сапраўды зброя, але для каго яна? Это зброя для... Обры. Нешта яна выглядае вельмі нязручна. Як быццам. Патрэбна... Мабыць, з кантрактам. Хаця, як быццам гэта толькі для билда на звяртанне увагі праціўнікам. Праціўнік біў па аднаму герою, якого хіляць. Асабліва нічога няма на урон. Ой, не на урон, а хитрейт.
Плюс 2 аховы. Плюс 3 удачи. Мабуть, не патрэбна нічога змяняць. Пускай будзе місаць у 25% выпадкаў. Як быццам не так уж гэта і дрэнна. Колькі там вопыта, досвіду засталося? Идем просто. Да. Ладно, пойдем по сюжете. Як вару это уже 5-й раз 10. А як гэта будзе сапраўды. Але так не хочется насамрэч ісці по сюжете. Там будзе такі доўгі момант. Конечно, там ёсць сейф. Але разбіваць на кавалкі яго. Там же яшчэ есть некалькі слоёў по типу тыя, якія не изучаў. По типу там бездны, іх памятаю. Короче, я просто засейвлюсь, потом погляджу, пойду я далей. Вы зразумееце, калі пайду. А калі не пайду, то сустраемся праз секунду.